Добрый вечар. Мы ўсё яшчэ працягваем гуляць у Вікторыя 3. На гэты раз мы ўжо пачалі гульню за Персію. Гэта змяняе у параўнанні з нашым Самалі. Персія мега развітая краіна. Мы адразу пачынаем з даволі сур'ёзнай тэрыторыі. Мы маем сур'ёзную армію. Мы нават маем свайго аднаго малюсенькага васала. Вось тут яны жывуць. Жывуць, мне падаецца, нават лепей, чым мы, не? А, ну, прыкладна так жа, як і мы. А, у параўнанні з Самалі у нас ёсць куды развівацца, у нас ёсць насельніцтва, у нас ёсць месца, адкуль здабываць большасць рэсурсаў нават. У нас будзе неблагая армія ў выніку. Зараз мы трошкі знаходзімся ў невялічкам такім хутчэй за ўсё мы недастаткова хутка развіваемся зараз з-за таго, што я занадта разлічваю на прыватны сектар, але я разлічваю, што праз яго мы і выберемся далей. Які план зараз? Я палепшыў усе, у нас зараз трошкі тэхналогій ёсць. Я абраў самыя найвысокія тэхналогіі для сваіх фабрык. Вось яны выкарыстоўваюць самае актуальнае. Але для гэтага нам патрэбна і сера, нам патрэбна і свінец і астатняе, і там цукар і яшчэ трошкі вугля. Гэта крыху запаволіць зараз працэс, але мне падавалася, што ў нас ёсць нават шахты. Мне падаецца, шахты ў нас усё яшчэ пакуль няма. Давайте-ка. Ёсць. Але яны належаць нашаму васалу, я так разумею. Так, Арабістан. Вось тут. Адзіная шахта ёсць у нашага васала. Яны ім дорага яшчэ пакуль што серу гэтую здабываць, але зараз павінны пачаць. Бо дагэтуль нідзе не патрэбна была гэтая сера. Вось зараз толькі ад нас патрэбіцца. Мы яе будзем выкарыстоўваць для паперы, напрыклад. Інструменты таксама пачынаюць закупаць з нашай тэрыторыі, і мы кампенсуем усё. Цудоўна. Спадзяюся, у іх тэхналогія ёсць. Ці шырацца на іх мае тэхналогіі? Выглядае, што не. Я не магу ім змяніць іх. Ну, добра. Працягваем як ёсць. Пакраху гэта ўсё збалансуецца. Таго, чаго ў нас не хапае. У нас не хапае паперы з-за таго, што так, недахоп серы прыводзіць да таго, што ў нас не хапае паперы. Нам бы свой руднік завесці замест васала. Давайте ўсё ж такі пабудуем яго. Паставім на самы высокі прыярытэт. І нягледзячы на тое, што мы зараз можам уляцець у мінус, трэба партал у пекла. Нам патрэбны. Ён вырашыць усе нашыя праблемы. Для тых, хто можа чакае, хутчэй за ўсё, гэты канал не пераўтварыўся. Я супакою тых, хто разлічвае на іншыя гульні на канале. Я разлічваю стрыміць іншыя гульні, але зараз у мяне даволі шмат працы, і у мяне няма часу нават падрыхтаваць стрым, напрыклад, для звонка з Джорнію, які я жадаў бы пагуляць, і тым больш не хапае энергіі, не купіць энергію яе гуляць, бо мне шмат перакладаў рабіць тады. Вось. Таму зараз я літаральна ў апошні момант перад струм кожны раз вырашаю, што ж я буду стрыміць. І пакуль што самы просты варыянт для мяне гэта Вікторыя. Тут атрымліваецца так, што на большае мяне пакуль не хопіць. Вось. І гэта будзе працягвацца яшчэ пару тыдняў прыкладна. Это самы жорсткі момант, які я чакаў ужо. Зараз, калі дагэтуль было шмат працы, то зараз вельмі шмат працы. І гэта так працягнецца яшчэ некалькі тыдняў. Вось. Таму не бянтэжцеся, іншыя стрымы па-іншаму яшчэ будуць, а пакуль бавім час у Вікторыі 3. Руднік. Я не зняў з паўзы. Давайте пачнем будаваць. У нас зараз недахоп рэсурсаў будзе, і мы уляцім у мінус. Ёсць невялічкая верагоднасць, што мы уляцім у мінус, які будзе складана ўжо выплачваць. Але руднік я вельмі жадаю. Вітаю, Амі Белэр. Здаецца, што прасцейшымі варыянтамі для стрымаў былі б сесіёнкі нейкія тыпу 5 на 5 гульні. Напрыклад, Ліга Легенд альбо Дота ты маеш на ўвазе. Гэта ні галера не прасцей, мне падаецца. Так, інтэлігенцыя. Є складана знайсці танную паперу. Я ведаю, чаму яе не хапае. Давайте яны просто скажам ім, мы разбярэмся з гэтым. Дота будзе заўтра ў маланка. Так. Добра, у нас ёсць зараз руднік.
на яго пойдуць яшчэ інструменты дадаткова і будзе больш працы людзям у гэтай лакацыі. Гэта цудоўна. А чаму тут не хапае людзей? Я так разумею, што недахоп жалеза ўсё яшчэ стварае невялічкі дэфіцыт. Я меў на ўвазе ўвогуле любыя спаборніцкія гульні, а не толькі мобы. Ну, цалкам я скажу, я не ведаю, ці прасцей, я не спрабаваў ніколі. Ну, не ў сэнсе, я гуляў у гэтай гульні, я ў Лігі Легенд страціў да халеры часу. Шмат, не адзін год, скажем так, але я ўжо даўно іх не гуляў і нават не ведаю, як іх стрымліць, калі шчыра. Вот. Ну, яшчэ некаторы час у першую доту, у другую доту я нават, мне падаецца, не запускаў яе. Так, што ў нас? Што пачалося? У нас гэта Аман прысоединяецца да блоку. Пачынаецца нейкая гульня паміж... я зразумеў, палітычная гульня паміж Кабулам і Хератам пачынаецца. Гэта нашы суседзі, абодва. Пры гэтым, хутчэй за ўсё, мы можам уключыцца на баку каго заўгодна, насамрэч. Як мы пажадаем. Нашыя адносіны з Хератам настолькі нізкія, што мы нават не можам аб'яднацца з імі. Трэба было напасці на Херат раней за Кабул. Шахматы можна, напрыклад, неблагая ідэя. Калі што, я жадаю паспрабаваць, ёсць гульня шахматы ў пяцімерным прасторы, нешта там 5D, нешта там чэс. Вось я жадаю паспрабаваць, таму што там можна паставіць шах свайму суперніку з паралельнай рэальнасці на 10 гадоў назад. Калі ён гэтага не будзе чакаць. Увогуле ніяк. Не пытайце, як гэта працуе, я гэта бачыў у кагосьці на стрыме. Я не зразумеў, як гэта працуе, але гэта весела. Са Стартрека я не ўпэўнены. Я не ведаю, якія шахматы ў Стартреке. Я яго не глядзеў. Так, яны зараз паміж сабой будзе бойка. Ці варта мне ўвогуле ўсё ж такі нейкую... Я не ведаю, як гэта працуе. Мы можам падключыцца на баку кагосьці і атрымаць сабе нейкую яшчэ тэрыторыю. Ён жадае захапіць... Ён поўнасцю плануе захапіць Кабул, плануе поўнасцю захапіць Херат. Я ўжо ў гэтым выпадку ніяк, наверное, і не падключуся. Я не магу па тыпу сам захапіць іх раней. Я памятаю, СТ-ТОС былі шматузроўневыя... я зразумеў. Стартрек ТОС былі шматузроўневыя шахматы. Там не зусім шматузроўневыя. Яны не па тыпу не вертыкальныя, як шмат слаёў, а пяцімерныя шахматы, гэта якраз такі шахматы, у якіх ёсць. Вы можаце стварыць дадатковую рэальнасць, дзе вы робіце іншы крок. І потым паставіць шах праз гэтую рэальнасць раней, чым у вашай галоўнай рэальнасці адбываецца падзея, скажем так. То бок вы можаце зрабіць шах і мат у паралельнай рэальнасці і потым аб'ядноўваць рэальнасці гэтых шахмат разам. Нейка такая херня там здараецца. Не пытайце, я не ведаю дакладна, як гэта працуе. Яна ў мяне стаіць у лонглісце, настолькі гучыць па-дурному, што я нават не ведаю, як гэта апісаць. Вар'яцкая херня. Так, у нас недахоп, а недахоп у нас зноў жа вугля. У нас, у прынцыпе, у нас галоўная праблема па нашай тэрыторыі гэта недахопы большасці рэсурсаў. Зараз мы прыпынем і гэта. Жалеза у нас. Ці ёсць у нас недахоп жалеза зараз? Мне падаецца, ёсць. Ёсць. О, Кабул зараз аб'яўляе нас сваімі антаганістамі. Ну, добра, няхай Кабул захопіць Херат, а мы скарыстаемся гэтым і нападзем на Кабул, пакуль у іх паўстанне. Давайте я апісаў гульню, давайте я яе хуценька нагулю, бо памятаю. 5D Chess і закіну назву ўжо ў чат, каб Chess. Так. Пяцімерныя шахі з мульцісусветным падарожжам скрозь час. Так і называюцца. Гэта літаральна назва. Вось гэта. Так, у нас не хапае трошкі грошай. Давайте трошкі падвысім нашыя падаткі. Баланс у нас усё яшчэ... Слухайте, дык з гэтымі падаткамі давайте яшчэ панаглеем, паспрабуем яшчэ дабудаваць руднічок.
жалезнай, бо нам трошкі жалеза не хапае. Так, у нас ёсць з'явіўся нейкі агітатар, які павінен пачаць і так тую сістэму, якая ў нас, мне падаецца, ёсць. Не, ён будзе пачынаць спрабаваць прасунуць якраз такі закрэпашчэнне поўнасцю крысціян, але нам трэба з гэтага пазбегнуць. Так, дрэва ў нас дастаецца, але мы зробім яшчэ вугаль, сабе на самы верх прасунем. І яшчэ адзін руднік нам патрэбны. Яшчэ адзін дадатковы. Вось так. Пакінем. У такія шахматы прыйдзецца гуляць у сіняй будцы. Так. Гэта прыкладна вось пра гэта. Не хапае жалеза. Жалеза не шмат. У асноўным з-за таго, што не хапае інструментаў, але также і памеры яго. Ці можам мы павялічыць колькасць вырабу? Можам за кошт вугля, якога ў нас не хапае. У нас канфлікт на канфлікце, карацей, па рэсурсам. Скарыстаемся зараз тым, што у нас высокія падаткі. Я спадзяюся, гэта не создаць нам нейкіх палітычных праблем з-за высокіх падаткаў, але мы можам сабе так запусціць сваю індустрыю яшчэ далей. Жалезны руднік пашыраецца. Пасля гэтага вугольная шахта будзе, і мы на гэтым прыпынім зноў наше будаўніцтва. Так, адносіны. Тут ёсць у Кабуле. Кабул захапіў далей тэрыторыю, і ён нападае на Кандагар, я так разумею. Так, ён пачынае далей пашырацца на Кандагар. Слухайце, колькі ў Кабула арміі? У Кабула 47 армій, гэта прыкладна столькі, колькі ў нас, але ў яго ёсць паўстанне па яго тэрыторыі. Мы можам пачакаць і дапамагчы паўстанням, альбо напасці на Кабул. Так. Адносіны з Кандагарам. Кандагар. А якія ў цябе палітычныя адносіны да мяне? Дыпламатыя. А можна... яны асцярожны да нашага боку, і адносіны з намі нейтральныя. Давайте мы пачнем палітычную гульню. Я такога ніколі не рабіў, калі сам пачынаеш атакаваць кагосьці. Прапаную зрабіць дзеянне. Давайте, няхай забярэм сабе Херат і Хазарыстан. Херат. Вярнуць. Так, добра. З іх боку будзе 47 батальёнаў. Слухайце, у нас армія будзе менш, чым у іх. Яшчэ прызыўнікоў, у них 25 батальёнаў, у нас колькі атрымаецца? Нам трэба аднавіць нашу армію. Давайте аднаўленне няхай будзе. Можна яшчэ, мне падаецца, вось тут кавалерыю таксама аднавіць. І яшчэ будзем батальёны нам спатрэбяцца дадатковыя. Так. Кавалерыі дададзім. Трошкі артылерыі. Таксама прызыўнікоў. Давайте трошкі больш нават. Пачакаем, калі ў нас адновяцца нашыя войскі, і тады ўжо пачнем. Мабілізацыя, наш варыянт. Для мабілізацыі дадатковыя опцыі ці ёсць у мяне. Можна дадаткова ім прадставіць, давайте цукар. Мы шакалад ім яшчэ будзем даваць з сабою. Опіума у нас да халеры, давайте яго адправім. Гэтага у нас усяго няма, на жаль. Ну, як ёсць. Другая армія. Вы. Для мабілізацыі тыя ж самыя опцыі бярем яшчэ дадатковыя. Опіум і шакалад. Табак у нас, я не ўпэўнены, што у нас ёсць. Тут паляпшэнне, тут паляпшэнне. Чаму... яно ўсё яшчэ будзе паляпшацца. Так, добра. Абедзве арміі будзем адпраўляць у адзін бок. Пакуль у нас
Невялічкае чаканне, пачакаем, пакуль арміі праапгрэйдзяцца да апошняга ўзроўня, бо ім трэба аднавіцца. Зараз будуць выкарыстоўваць іншую зброю ўвогуле. Так, у нас атрымліваецца. У іх там 47 нешта і яшчэ дадаткова. У нас жа атрымаецца цалкам. Колькі у нас тут? Гэта 40. У нас менш будзе. У нас армія так хоць і дзве, але меншая па памерах. У нас прыкладна тое ж самае, насамрэч. 45 будзе. У іх жа... І можа ўсё ж такі яны не у іх не атрымаецца, можа яны будуць заняты сваёй бойкай. А вось тут напісана, у іх 47 цалкам. Але ж гэта толькі рэгулярна, я так разумею. Добра, паглядзім, да чаго гэта выльецца. У іх зараз пачнецца вайна, а я зараз уступлю ў яе яшчэ наверх. Гэта можа вельмі дрэнна скончыцца для маёй персіі, але чаму б не рызыкнуць, правильно? Так. Армія аднаўляецца. У нас армія зараз будзе састаяць з более крутой пехоты і яшчэ кірасіраў, гэта іншая кавалерыя. Свой тып будзе. На жаль, артылерія ў нас усё яшчэ старая будзе. На момант, калі будзе канфлікт. Так, пачалася ў іх бойка. Пачынаем мы нашу гульню палітычную. Так, вызваліць краіну. Вяртаць. Ну, давайте вяртанне Херата. Гэта будзе наша галоўная мэта. Ну і ўсё, в прынцыпе. Выглядае быццам бы так. Я не ведаю, у чым, як далей будзе развівацца гульня. Вось, пачынаецца. Палітычная гульня ў нас пачалася. Яны могуць проста пагадзіцца з намі, а могуць сказаць: не, ідзіце-ка вы нахрен, і мы будзем з вами змагацца. Мабілізуем усіх і нават прызыўнікоў і адправім іх на гэты фронт. Мабілізуем яшчэ другую нашу армію, таксама адправляем на той же самы фронт. Няхай яны паспрабуюць падчас сваёй палітычнай гульні яшчэ з Кандагарам паспрабуюць яшчэ з намі пазмагацца. У нас ёсць недахоп шмат вялікі па рэсурсам. Зараз яшчэ цукар мы будзем возіць. Я думаю, што нам яго хопіць, але мы будзем карыстацца сваімі грошыкамі, каб кампенсаваць. Будаўніцтва ў мяне вугальная шахта яшчэ ідзе. Мы пакуль гэта не будзем спыняць. Чаго яшчэ ў нас недахоп? Зброя, насамрэч. Нягледзячы на тое, што я пабудаваў сабе месца, дзе яе рабіць будуць, яе ўсё яшчэ не хапае. Артылерія, мне падаецца, таксама ў нас быў ужо. Будынка з артылерыяй таксама няма. Шкада. Артылерію нам прыйдзецца яшчэ ўводзіць сабе на тэрыторыю. Добра. Так, жалезная шахта ёсць. Усё яшчэ дарагаватая. Я магу паскорыць яе? Вось, нам вугля не хопіць на яе. Давайте павялічым. Таму што вугальная шахта зараз будзе. Што ў нас есть? Сікская імперія прапануе сваю дапамогу у бойцы супраць Кабула. Я згодны. Сікхі вось тут знаходзяцца. Сітхі, так. Мы аб'ядноўваемся сітхамі супраць Кабула. Так. Гэты фронтна, яны выставілі сюды 10 батальёнаў. Супраць маіх гэта амаль нічога. Мае батальёны яшчэ пакуль збіраюцца. Мы даволі лёгка іх праб'ем. Гэта... у нас і на нашу дапамогу прыйшоў наш васал, і прыйшла сюды яшчэ 6 батальёнаў. Цудоўніка. Наша армія працягвае папаўняцца прызыўнікамі, і адчыняецца яшчэ другі фронт Сікскай імперыі. Плюс, яны ўсё яшчэ працягваюць змагацца з Кандагарам, нагадваю.
Паглядзім, на што яны, да чаго яны прыйдуць. Працягвае яшчэ набірацца наша армія велізарная. У параўнанні з тым, што ў нас было там 6 батальёнаў у нашага Самалі, гэта ўвогуле нічога. Яму прасцей проста даць мне гэтую тэрыторыю і не змагацца са мною. Пачынаецца. Ён усё ж такі вырашыў, што трэба дайсці да канфлікта, бо там ён мог пагадзіцца яшчэ на моманце, калі мы пачынаем толькі нападзенне. На яго фронце, хутчэй за ўсё, справа пайдзе не вельмі добра. Пайшла першая бойка і недахоп людзей. У яго нават тут генерала няма. Наш генерал робіць розныя манеўры. Перамога на фронте адбылася. Мы зараз пачнем праціскаць гэты фронт, мне падаецца, так? Так, мы зараз праціснем яго. Як гэта працуе? Калі мы нападаем на кагосьці, і ў нас маецца некаторы фронт, час ад часу адбываюцца на гэтым фронте бойкі. Як бачна, мы прасунуліся ўжо далей, калі паглядзець на мапу, падсвечана нашым персідскім сцягам гэтая тэрыторыя, якую мы кантралюем. Прасоўваецца она вельмі хутка зараз. Кожная бойка можа прывесці да пашырэння вось такога, як зараз. У залежнасці ад таго, наколькі вялікая розніца паміж бакамі, гэты фронт будзе прасоўвацца ўсё далей і далей. Вось. Бойкі адбываюцца час ад часу. Боек можа адбывацца адразу шмат на фронте. Вось зараз новая з'явілася. Бойка ў Хераце. Сілы зараз, нават гэта зараз не мы змагаемся, наш вассал. Мы толькі падтрымку вядзем, атрымліваецца. 25 батальёнаў супраць 2. Чым больш у вас мабільнасць вашай арміі, то бок, напрыклад, вы выкарыстоўваеце шмат кавалерыі, тым больш высокую і тым больш длінную лінію фронта вы можете падтрымліваць. Там ёсць параметр у арміі, які паказвае, наколькі яна закрывае ўвогуле фронт. Напрыклад, гэтым дапамагаюць машыны, калі вы іх ужо пачынаеце рабіць. Вы можете такім чынам прасоўвацца яшчэ хутчэй. І забірацца глыбей за меншую колькасць часу, плюс кантраляваць большы фронт. Наша тэрыторыя тут не значна вялікая. У ворага зараз няма магчымасці трымаць увесь гэты фронт, бо ў яго не хапае людзей з яго боку. Адбываецца бойка. Добра. З іншага боку, сікхі таксама прадаўліваюць свой фронт. Ідзе вось лінія фронту тут. Але таксама ў яго ніякіх шансаў, у нас занадта шмат. У асноўным з-за таго, што асноўная частка яго арміі зараз занята захопам Кандагара. Наш гэты фронт паказвае, што мы хутка прасунемся. Оп, перасунуліся далей і апынуліся вось тут. Наша армія полностью пройдется по яго тэрыторыі. Адзіны мінус, я настолькі уважліва сачыў за вайной, што я прадзяўбаў момант, калі мне трэба было спыніць сваю. Ну ладно, уж тут 1 тыдзень застаўся, ўжо нічога не зменіць. Набудуецца лагер яшчэ. Ось, на гэтым моманце спынімся. Мы ідзем у вельмі здаравенны мінус па грошах, які мы не выправім аніякімі падаткамі. Як бы мы не спрабавалі. Ну вось так, вельмі зараз жорсткія падаткі я накладу на ўсіх. Давайте прыбярэм якія-небудзь падаткі, якія амаль заробку мне не прыносяць. Вось гэта прыбярэм. І заменім на сервісы. Мы выбраліся па падатках. Але людзі зараз будуць вельмі незадаволены. Нам трэба неяк выправіць нашу сітуацыю. Нашыя войскі зараз ужо проста закрываюць іх армію. І мы атрымалі вяртанне Херата. Херат мы атрымалі. Навошта мы яго атрымалі, я не ведаю. Ну, некалькі будынкаў тут есть. Яны нешта робяць. Добра. Давайте возьмем Херат і адправім нашых бюракратаў. Бюракраты у нас занятыя ўсе падаткамі. Складана як быць імперыяй. Яны зараз намі яшчэ не задаволены будуць. Навошта я іх захапіў?
Так, па грошах. Наша армія была расфарміравана. У гэтай арміі не хапае свайго лідара. Давайте назначым хоць кагосьці. І гэтая армія належыць, я так разумею, Херату якраз такі. Ну добра. Але раз ёй, яна новенькая у нас. Па падатках мы ўпраўляемся. Калі мы знізім, мы страцім, але будзе трошкі прасцей. Працягваем у том жа тэмпе. Я пакрыху буду зніжаць падаткі, ўзровень падаткаў агульны. Зараз на ежу ў людзей будзе сыходзіць амаль усе і грошы. Ну так, сыходзіць большая частка з-за падаткаў і тое, што яны трацяць шмат грошай на ежу. У асноўным зерне. З-за таго, што я дадаў яшчэ падатак на зерне, трацяць яны да галеры. Давай цяпер выпусцім іх. Плывіце сасіскі. А давай. Давай-ка мы... Мне яны не толькі патрэбны былі. Я мог бы ўвогуле змагацца за тое, каб яны сталі проста незалежнымі. Ну, па тыпу, гэта можна было пазначыць па тыпу вызваліць проста іх. Курдістан. Ага, Афганістан можна карэяўства Афганістану выпусціць поўнасцю, але, на жаль, ён не з'яўляецца нашым поўным. Краіны? Не. Суб'екты? А я магу? А я не ведаю, як іх выпусціць зараз. Ёсць, звычайна, калі ты вялікая імперыя, у цябе ёсць суб'екты вось тут. Вассалы ёсць, вось мае вассалы, але я не магу... У нас ён толькі адзін, гэта Мухамара, гэта вось гэтыя хлопцы. Яны нам лаяльныя. У выніку вось гэтую тэрыторыю я ніяк не вызвалю зараз. Ну, то бок я мог бы, калі б я адразу абраў сабе мэту вайны па тыпу прыяднайцеся да нас. Ну, наадварот, па тыпу мы вас вызвалім. Зараз жа мы іх толькі захапілі. Хазарыстан ёсць яшчэ, частка належыць. Пачакайце-ка. Кабул разваліўся і вызваліў частку сваёй тэрыторыі. Зараз з'явілася такая краіна, як Хазараят, Хазарыстан увогуле. Горад, краіна Хазараят і Хазарыстан гэта краіна. Яна вызвалілася, дагэтуль тут быў поўнасцю Кабул, і вось зараз ён пашырыўся, ну, разваліўся на два кавалкі. Кайфы, нешта тут нейкая дзвіж нейкі адбываецца, у якім я не разбіраюся. Так, у нас не хапае нашага ўплыву палітычнага. Ці мы можам яшчэ падзнізіць падаткі? Не, мы не можам сабе такога дазволіць. Мы можам сабе вяртаць трошкі аўтарытэта, калі мы вось на гэта прыбярэм падатак. І пакінем пакуль так. Мы спрабуем выбрацца з ямы свайго жа крэдыта. Мы зараз запусцілі галоўны цыкл. Вось тое, што я сказаў, самае галоўнае мы зрабілі нашымі дзеяннямі. Зараз здабываецца вугаль, які траціцца на тое, каб здабываць жалеза. Таксама з гэтага ж жалеза і дрэва робяцца інструменты. Калі знізіцца кошт інструментаў, у нас стане ўвогуле ўсё добра, увесь ва ўсе бакі пайдзе пашырэнне. Прыватны сектар зараз таксама зразумеў, што на інструментах зараз можна шмат зарабіць. І гэта наступнае, што яны будуць будаваць, у іх толькі грошай не хапае пакуль што. Яны спрабуюць набраць на гэта рэсурсаў. Яны яшчэ так-то і рысавыя фермы, і плантацыі табака робяць, але галоўнае вось наступнае будзе гэта з інструментамі. Калі я прыбяру падатак на зерне, цікава. Ці варта гэтага зараз рабіць, ці лепей пачакаць? Прыватны сектар пашыраецца. Великобританія падвышае адносіны з намі.
Добра. Я ўсё жадаю узяць і паспрабаваць каланізаваць Туркменію. Туркменія зараз з'яўляецца не зусім паўнавартаснай дзяржавай. Гэта хутчэй набор гэтых самых ну, розных кланаў. Занадта кланавая сістэма ў іх. Мы можам з гэтым скарыстацца і атрымаць усю гэтую тэрыторыю сабе пад кантроль без неабходнасці такога агрэсіўнага захопу з арміямі і астатнім. У іх можа быць паўстанне, але мы можам за гэта таксама сабе атрымаць плюсы. Для гэтага мне патрэбны інстытут, які будзе займацца пашырэннем маіх граніц. Мне любы варыянт за гэтых каланіяльных паводзін падыдзе, але зараз ніякіх адносін я ўвогуле паставіць не магу, таму што няма настрою маіх кіраўнікоў. Яны такія па тыпу, ну мы не вельмі па тыпу мы захопнікі, але не такога плана захопнікі. Так, давайте зробім наше віно эксклюзіўным прадуктам для экспарта. Вельмі зайшло сомелье. Нізкая арганізацыя ў арміі. Гэта з таго, што тут не хапае пехоты. Давайте яшчэ дадатковую пехоту. Баракі пабудуем на нашай новай тэрыторыі ў Хераце. Пабудуем баракі. Пабудуем мы. Гэтыя баракі будуць каштаваць нам рэсурсаў, якія мы дазволіць сабе зараз не можам. Чакаем пакуль. Выпаўзаем з нашай крэдытнай ямы. Пакрыху. Доступ да рынку. Дзе нізкі? Не тое. Вось ты. Давай мы сюды. А чаму не можам? Аўтарытэта не хапае. Блин. Наш аўтарытэт уходзіць усе на указы на падаткі. Непрыемна. У нас зараз мы павінны самі сабе выплаціць 3 мільёна грошай. Гэта ўвогуле палова нашага магчымага крэдыта самім сабе. Пакуль пачакаем. Чыгунка з'явілася. Ну, як з'явілася? У нас з'явілася тэхналогія чыгункі. Пакуль пашырым нашу тэхналогію агракультуры, чыгунку мы не пабудуем зараз імгненна, бо нам патрэбны рэсурсы. Нам патрэбна запусціць яшчэ цыкл. Мы зараз пакуль не запусцілі цыкл нават вырабу інструментаў. Наступны крок, калі ў нас з'явіцца вось вялікае кола яшчэ, гэта выраб сталі. Мы можам пераключыць выраб нашых інструментаў з жалезных на стальныя. Але каб рабіць сталь, нам патрэбна шмат жалеза і вугля. Пакуль што мы недастаткова нават інструментаў атрымліваем, і мы недастаткова атрымліваем вугля і жалеза. Таму пераключацца на гэты цыкл мы будзем трошкі пазней. Пакрыху будуецца у прыватным сектары. Вось, прыватны сектар настолькі зразумеў, што наступныя некалькі будынкаў будуць якраз такі майстэрнямі з інструментамі. Мелкая канспіралогія. Невялічкая група людзей была злоўлена, калі яны падрыхтоўвалі паўстанне рабоў у Мазандаране. Мазандаран гэта у нас. Які частка? Вось гэтая частка якраз таки самая моя асноўная індустрыяльная. Але аднак мясцовыя рабаўладальнікі вераць у тое, што гэта могуць быць знакі яшчэ больш пашыраючыся conspiracy. Гэта нейкая па тыпу дамаўленне, канспірацыя, як яна, неважна. Палітычны загавар, карацей. І патрабуюць, каб звязана з гэтым людзей пакаралі. Можам сказаць, што ўсё гэта херня, і землеўладальнікі вы сабе самі напрыдумвалі нешта. Вось гэта мы і скажам. Так, нізкая арганізацыя ў персідскай арміі, 3. У мяне ж ёсць генерал. У чым праблема? Чаму яна такая нізкая? Зноў жа, я ўсё зразумеў. Гэта з-за таго, што у нас не хапае там батальёнаў. Кавалерыі. Давайте одну кавалерыю расфарміруем. Тут гэта будзе прасцей. Землеўладальнікі. Так. Зноў яны. Наш заробак хуценька падрастае, бо у нас запускаецца шмат ланцужкоў.
Зараз падзенне коштаў на інструменты з-за таго, што яны пачынаюць зараз прыватны сектар, яны заробяць шмат ад таго, што робяць інструменты. Гэта запусціць, пашырыць і паскорыць выраб жалеза, выраб вугля і зробіць астатнія яшчэ галіны маёй індустрыі больш эфектыўнымі. У мяне сплошныя плюсы. Дзе там моя? Інструменты. Вось, ресурсы на інструменты. Самі інструменты па сабе становяцца танней. Я магу яшчэ на нейкую іншую тэхналогію? Ну, стальная толькі тэхналогія. Ну, добра. Добра. Зерне, на жаль, вельмі дарагое, але гэта праблема яшчэ з-за таго, што я падвысіў падаткі. У мяне ёсць асабісты падатак на зерне. Так. Наш крэдыт выплачваецца павольненька, недастаткова хутка, але ўсё ж такі выплачваецца. Падзніжаць свае падаткі я пакуль не планую. Таму што, па-першае, мы не зможам кампенсаваць, і мы так ніколі не выберемся са свайго ж крэдыта. Індустрыяльны бум, развіваюцца якраз такі інструментныя майстэрні. Цудоўна. І будуюцца яшчэ адні. Прыватны сектар падхапіў хвалю, разумее, куды трэба ўсё укідваць свае грошы, мы будзем гэтым карыстацца. Так, Расія намі нешта трошкі незадаволена. Пачакайце-ка, Кабул спрабуе напасці на нейкі Кундуз. Кундуз, ты хто такі? Што? Кундуз. Вось гэтая краіна. Яны плануюць захапіць паўднёвы Туркестан. А гэта і з'яўляецца ўсім Кундузам. Уся краіна Кундуз, у прынцыпе, гэта паўднёвы Туркестан. Ну амаль. Невялічкі кавалак яшчэ належыць Букхара. Што б нам такога зрабіць? У нас ёсць сябры, у нас тут шлях туды забараняе ў гэтых хазар'ят. Я не ведаю, які у нас з імі адносіны ўвогуле. Вы хто такія? Адносіны добрыя. У прынцыпе, халера з імі. Мы можам паспрабаваць сабе падбіраць гэтую ўсю тэрыторыю і сабе на вялікую Персію пашырыцца, бо гэта не вельмі вялікія моцныя краіны. Мы можам пакрыху з імі ваяваць і сабе новую тэрыторыю атрымліваць. Пытанне, ці патрэбна нам новая тэрыторыя? Зможам ли мы яе ўтрымаць? І варта нам рызыкаваць, бо гэта новыя рэгіёны, якія трэба будзе паляпшаць. Яны ж будуць адставаць ад нас у развіцці. Калі паглядзець насельніцтва высокае толькі вось у гэтай частцы Кабула, дзе Кабул стаіць, Кабулістан. Астатнія суседзі не тое, каб штосьці з сябе увогуле уяўлялі. Ці ёсць у іх папера? Давайте паглядзім. Яны яе не робяць. Гэта дакладна. Няма ў іх паперы. У іх насамрэч здабыча так-то, у іх няма такіх ресурсаў, без якіх мы не маглі бы працягнуць. Мы можам сканцэнтравацца на сваём уласным, скажем так, пашырэнні сваёй індустрыі і паляпшэнні яе. Бо мне падаецца, шмат ресурсаў будзе ўходзіць толькі на бойкі. Нам бы трошкі закансервіравацца і выплаціць свае ж падаткі. Плюс яшчэ ёсць такая праблема. Пры далучэнні новых групоўак у нас тут могуць быць яшчэ праблемы з нашымі групоўкамі. Вітаю, Метайгорый. Але жывата ў нас ё. Можна, трэба праверыць, мне падаецца, можа тэхналогіі такой няма. Так. Землеўладальнікі ў нас маюць самую вялікі ўплыў, і яны вельмі моцна. Галоўны у іх лідар гэта рабаўладальнік у яго абмеркаванні. Таму пазбавіцца ад рабаўладання мы не зможам, пакуль ён не зменіцца. Увогуле у нас не той, каб вялікі выбар. Усе варыянты змены нейкіх правіл, яны усе выпадаюць на штосьці яшчэ горш з таго, што ў нас ёсць.
Таму атрымліваецца, трэба стварыць праслойку насельніцтва, якая будзе зацікаўлена ў зменах. Адзіны наш варыянт гэта індустрыялісты пакуль. Так. Прыватны сектар ідзе далей. Зараз дабудуецца ўжо майстэрня з інструментамі і новая тэхналогія наконт агракультуры. Вельмі важная тэхналогія для нашага выпадку. Нам бы толькі прыдумаць, куды паставіць зараз гэта ўсё. Зараз прыдумаем. Займемся, але крышачку пазней. Вось гэты бойлер, тут яшчэ шкло можна палепшыць. Давайте пакуль перайдзем у гэта самае. У тэхналогіі ваенныя, бо мы трошкі неразвітыя ваенна таксама. Я вось пайду вось сюды. Не, вось Наполеоник Warfare гэта ваенная дактрына Наполеона, скажем так. Не самы ўдалы пераклад можа. Вось. Займемся гэтым. Трэба прадаваць у Еўропу, пакуль у іх стрыптыз не вынайшлі. Неблагая ідэя. Экспартаваць яго трэба. Шукаем экспорт. Экспорт танкаў, экспорт тэлефонаў, сталь, алей. Мне падаецца, гэта адносіцца к гэтаму самому. Fine art. Мастацтва. Гэта вось яно. Но гэта дакладна не аўтамабілі. Так. Мужчынскі танец жывота. Ну, правильно, лагічна. Яны там такога не бачылі. Яны да такога не падрыхтаваныя. Дзяржава квітнее. Мы зараз запусцілі галоўны... Мы захапілі сабе тэрыторыю дадатковую, Херат. Мы запусцілі сабе першы нармальны паўнавартасны ланцужок індустрыяльны. А зараз мы здабываем жалеза, дрэва і вугаль, і з гэтага мы робім інструменты, якія патрэбны для здабычы дрэва, вугля і жалеза. Яно само сябе падтрымлівае. Так, ці ёсць... Пры гэтым прыватны сектар сам зразумеў, на чым можа зарабіць. Яны набіраюць у асноўным грошы. Нам трошкі ежы не хапае, яны зараз на ежу пераключыліся. Але зараз яны разумеюць, што можна зарабіць на інструментах, і таму самі іх будуюць пры першай жа магчымасці. Не ведаем нахера нам Херат. Вось дакладна гэта апісанне гэтай сітуацыі. Я яго захапіў, таму што наш агрэсіўны Кабул, сусед, захапіў спачатку Херат, а потым вырашыў напасці на Кандагар. Я вырашыў, пакуль ён нападае на Кандагар, напасць на Кабул. У выніку у нас трохкутнік такі атрымаўся, дзе я перахапіў Херат, і я зараз не еду на Херат. Так. Падатак з ежы з зерня, у прынцыпе, можна паспрабаваць прыбраць, таму што мне зацікаўлены ў паляпшэнні зараз на настрою свайго насельніцтва. У прынцыпе, яны пакрыху самі спраўляюцца, калі шчыра. То бок нават нягледзячы на падатак, які прыносіць мне зараз 7000 грошай, яны спраўляюцца няблага. Шмат незадаволеных зараз. Трэба бы... Давайте падзнізім падатак агульна, але не будзем прыбіраць падатак з зерня. Зараз нам трэба неяк ад... Зараз радыкалаў больш, чым лаялістаў, і гэта трошкі праблема. Трэба неяк выпраўляць. Фермеры ў асноўным незадаволены. Яны з'яўляюцца асноўнай групоўкай, сярод якой у нас ёсць гэтыя самыя радыкалы. Кошт паперы і жалеза вельмі высокія на рынку. Мы за яго пераплачваем занадта шмат. І самастойна мы будаваць пакуль не будзем, пакуль не выберемся трошкі з нашай крэдытнай ямы. Зноў жа, азербайджанцы гавораць сваёй мовай у класах. Давайте пакінем ім неабходнасць размаўляць, бо зноў ж радыкалаў у нас зашмат. Нам трэба неяк балансаваць зараз. Інстытута медычнага ў нас аніякага няма, альбо можна адправіць... Ці патрэбна нам гэта?
Мы можам трошачкі рэлігійнікаў узмацніць і атрымаць сабе шпіталі за гэта. А, давайте возьмем ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што царква будзе даглядаць за хворымі, гэта ўсё ж такі невялічкі плюс для мяне. Для майго гандлю зараз не хапае таго порта, які ёсць зараз. Магу я нешта зрабіць? Для гэтага спатрэбіцца больш кліпераў, якія ў мяне, а ці робяцца ў мяне кліперы хоць дзе-небудзь? Будынкі. Гарадскія? Не? Пашырэнне? Не? О, можна тут пакінем-нибудь такой варыянт. Трэба нешта тут пазмяняць па наладах. Прыярытэт на простае адзенне. Возьму вось гэты варыянт. Францыя там нешта аб'ядноўваецца з Аманам, пакуль я не гляджу. Вы што там робіце? Лічна трамвай не падыдзе. Кліперы. Вось тут робяцца, у нас няма аніводнага. Давайте кліперы. Альбо тут, альбо тут. Выбар невялічкі. Альбо ў Арабістане. Патрацім грошы на іх, і гэта будзе трошкі танней для нас. Інфраструктуры там не хапае. Што ж з вами рабіць-то? Канвой. Давай вось так зробім. Пабудуем сюды. Будаўніцтва кліпераў. У нас нашай чаргі няма. Вось так зраблю. І ці ім варта рызыкнуць зноў нашым мінусам па грошам? Можа, зараз варта нават не гэтую напалеонаўскую армію рабіць, а пакрыху выправіць нашу сітуацыю па падатках. Гэта даволі далёка, нам патрэбна 2 тэхналогіі. Но мы можам банкаўскую сістэму развіць у сябе, і гэта мы будзем атрымліваць, мы менш патрэбна будзе за крэдыт самому же сабе плаціць. То цудоўна. Але 2 тэхналогіі да гэтага. Давайте абярем. Давайте пойдем у банкаўскую сістэму, будзем гэтым карыстацца. Няхай будзе. Закон о шпіталях ад царквы прагрэсіруе. Можна паскарацца, ў прынцыпе, мы не вельмі будзем зараз на штосьці ўплываць. Праблему землеўладальнікаў мы не вырашым аніяк. А што з Аманам тут? Аманскія арыстакраты паўстання. Гэта так далёка, я тут прычым увогуле. Нешта каля мяне паказваюць нават на маёй тэрыторыі. Канфлікт гэты. Якія бакі ў ім увогуле удзельнічаюць? Францыя на баку Амана. Ну і праблема Амана. Я тут прычым. Не кранайце мяне. Так. Плантацыі. Прыватны сектар зноў скаціўся ў плантацыі рознага роду. Падаткі на здароўе. Што? Так. Адкуль будуць выплачвацца грошы на новую сістэму? Я думаю, мы можам сабе дазволіць гэтую 1600 пакуль часоў выплачваць, каб усталявалася гэтая сістэма. Нешта апошнім часам шмат ботаў. Учора там 2-3 было, сёння яшчэ з'явіўся. Дзякуй вялікі. Наш заробак вырастае, у асноўным за тое, што мы выплачваем свой жа крэдыт. Плюс яшчэ пашырэнне прыватнага сектару дае нам яшчэ больш падаткаў з яго жа. Гэта вельмі карысна. Вы паглядзіце, прыватны сектар вырашыў, што яны самі зробяць чыгунку. Нам не трэба нічога рабіць. У нас няма грошай на чыгунку, у прыватнага сектара ёсць. Праблема з прыняццем гэтага закона. Мы можам неяк... Так.
Які-небудзь такой фаз Алі Ал-Салтане. Ты хто у нас такой лідар землеўладальнікаў, можна знізіць яго папулярнасць, мне падаецца гэта добры момант, каб скарыстацца гэтым. Давайте вось гэты мы скарыстаемся зараз апазіцыяй для таго, каб прасунуць гэты закон, гэта знізіць папулярнасць гэтых груповак наших галоўных зараз землеўладальнікаў і царквы, і мы у нас прасунем яшчэ закон. Мне падаецца ідэальны варыянт для нас. Мы пакрыху мы не можам ад іх пазбавіцца ў адзін момант, таму што іх моц занадта вялікая. Мы не можам прасунуць нават законаў, якія яны не дазволяць нам. Вось, але мы можам карыстацца пакрыху невялічка падштурхоўваць іх у бок, які патрэбны нам. Бо мы жадаем зараз, нам вельмі выгадна было бы мець нейкі вольны рынок, прыватнаму сектару аддаць больш кантролю, бо прыватны сектар можа літаральна нас запусціць усе ланцужкі нашыя індустрыі без нашага ўдзелу ніякага прамога. Закон прымаецца далей. На жаль, мне прыходзіцца нават прымаць зараз законы, якія пашыраюць моц царквы. То бок зараз бягучы закон, ён іх толькі узмацніць. Што не ідэальна, але лепей уж так, хоць нейкі інстытут, які будзе займацца аховай здароўя. Так. Нягледзячы на тое, што у некаторых азербайджанцаў няма поўных правоў, ну увогуле у азербайджанцаў няма поўных правоў пад кіраўніцтва персаў, я нагадаю, у нас поўнасцю поўныя правамі маюць поўныя правы ў маёй краіне зараз маюць толькі персы. Я не магу ад гэтага пазбавіцца, нават проста расавая сегрэгацыя ўжо было пашырэннем правоў астатніх, але мы пакуль да гэтага далёка. І зараз некаторыя азербайджанцы ўсё ж такі пачынаюць, нават не гледзячы на ўсе забароны, яны пакрыху пачынаюць зарабляць дастаткова грошай, каб з'яўляцца ў даволі крутых месцах. Давайте іх падтрымаем у гэтым. Гэта будуць мелкая буржуазія і клерыкі гэтым не задаволены, але лаялістаў сярод азербайджанцаў з'явіцца больш. З'явілася ў нас хоць трошкі паляпшэнне будзе паляпшаць стан жыцця ў нашай краіне, наша новая сістэма аховы здароўя. У нас ёсць невялічкая сістэма, нават інстытут школ, які таксама належыць клерыкам, якім бы неблага было бы пашырыць, бо тады мы будзем атрымліваць тэхналогіі часцей. Зараз так выглядае прыкладна стан таго, як мы ўмеем чытаць і пісаць. Чырвоненькая гэта нізка. Ну, мы трошкі лепей, чым суседзі. Трошкі лепей, незначна. Чыгунка будуецца зараз у нашым галоўным цэнтры індустрыяльным. Гэта вось гэтая лакацыя. Літаральна вось у гэтай сцежцы каля мора знаходзіцца ўвесь індустрыяльны комплекс маёй краіны, самы галоўны. І яны там хутенька чыгуначку дабудуюць. Так, адносіны ў Макрана растуць з намі, гэта вось гэтае. Добра, вы лепей падвышаеце з намі адносіны. Кандагар да нас асцярожна адносіцца, але не блага. Азарыстан пазітыўна да нас, і нас не любіць толькі Кабул. Ну і добра. Свой жа крэдыт мы ўжо часткова выплацілі. Застаўся 1,9 мільёнаў, амаль 2 мільёны. Адна з тэхналогій зараз будзе ісці сюды. Нас цікавіць любыя тэхналогіі па падатках зараз. Увогуле, ідэальна было бы выйсці куды-небудзь вось у эгалітарызм. Што-небудзь яшчэ можа. Эмпірыцызм у нас ёсць ужо. Гэта значыць, што мы тэарэтычна можам прасунуць нашу, скажем так, змяніць нашу структуру так, каб мы не залежалі ад царквы, але царква будзе гэтым зараз не задаволена. Романтыцызм разаве можна будзе ў аграрную эканоміку перайсці тэарэтычна зноў жа, таму што на практыцы у нас будзе гэтым складана, у нас няма ніякіх груповак, якія бы гэта падтрымалі.
Чыгунка хоць і дабудуецца, але ў яе ёсць вялікая праблема. Я не ведаю, адкуль яны рухавікі возьмуць. Па тыпу, чыгунка ёсць, цягнікі навошта? Так, чыгунка ёсць, у іх не ёсць недахоп. Ну, дорага ім каштуе гэта самае вугаль, і яшчэ ў іх недахоп гэтых самых саміх рухавікоў. Рухавікі тэарэтычна могуць будаваць, ну, мы можам самі за іх пабудаваць іх, але ж гэта нам дарагавата ўсё будзе. Нам жа патрэбна яшчэ і сталі рабіць, то бок нам каб запусціць гэтую чыгунку, яно тут цудоўна тут паказваецца, бачыце? Чыгуначка. Крыху. Ну, тут вось толькі гэты кавалачак ёсць, і вось тут яшчэ невялічкі. Прыгоженька. Добра. У нас тут гарады. Так прыемна бачыць у сваёй краіне гарады, а не як было там проста пясок і ўсё, і няма ні халеры. Так, недахоп рухавікоў, вядома. Я не ведаю, на што яны у нас прыватны сектар разлічваў зараз. Яны разумеюць, што ім трэба пашыраць тэрыторыю, інфраструктуру горада, але не разумеюць як. Вітаю мяне па-азерскі. Пясочак быў клёвы, так. Пясочка было, ўсё было добра. Прыватны сектар яшчэ пашырае руднік. Мы можам, тэарэтычна, я ўсё яшчэ жадаю выйсці ў больш вялікі плюс, таму што мы выплачваем зараз 10 000 грошай мясцовых. Мы выплачваем кожную тыдзень толькі на свой жа крэдыт. Што не ідэальна. Ну, можам пачакаць і дабрацца да больш эфектыўнага. За гэты момант наш прыватны сектар яшчэ разаўецца. Будзе развівацца далей, мы з гэтага плюсу больш атрымаем. Так, інтэлігенцыя складана знайсці танную паперу. Давайте усталюем імпорт паперы, вы задзяўбылі, таму што наце вам. Яны задаволены. Добра. Папера будзе танней праз імпорт. І адзінае, што мне варта пабудаваць насамрэч яшчэ адну гэтую самую будынак сваіх дзяржаўных устаноў, каб мы маглі мець больш бюракратыі. З-за таго, што у нас бюракратыя зараз недастаткова развітая, ну то бок з-за таго, што у нас не хапае будынкаў, мы страчваем падаткі. І ўжо нармальна, ўжо 1000 страчваем. Мне падаецца, танней будзе пабудаваць яшчэ адзін будынак. Які у нас палітычны строй? У нас шах, ну, па тыпу, я не ведаю, як называецца краіна, у якой галоўны шахам з'яўляецца. Каралеўства, калі так ужо гаварыць. Каралеўства пад кіраўніцтвам шаха. Аўтакратыя, манархія, усё поўны набор. Рабы, адзінае, што ў нас прадвінута, у нас не закрэпашчоныя крысціяне, вось і ўсё. Але яны такія, на палову, па тыпу даўгамі закрэпашчоныя. Вось такая ідэя. Пакуль развівацца мы нікуды палітычна, мы не можам нікуды рыхвацца, бо ў нас няма нават дастатковай праслойкі хоць на нешта. Вось зараз, калі я пачаў будаваць індустрыю і прыватны сектар пачаў павялічвацца, у нас нават з'явілася мелкая буржуазія, інтэлігенцыя, індустрыялісты. Чаго не было, літаральна у самым пачатку у нас было там узброеныя сілы, царква і землеўладальнікі, мне падаецца. Мне падаецца, нават інтэлігенцыю не было. То бок толькі зараз яны з'яўляюцца, таму што мы пашыраем яшчэ будынкі нашыя. Так, зараз дзяржаўная гэта установа пабудуецца, і мы зноў паставім нашу чаргу на паўзу. Ёсць, ставім на паўзу. Мы ад гэтага толькі заробім больш. Цудоўна. Яна ў плюс пайшла, але недастаткова, яна хутка зноў упадзе да мінуса. Не падабаецца. Прыватны сектар усё больш багатым становіцца, і ўсё хутчэй яны пачынаюць прасоўваць свае будынкі. Не дапускайце ісламістаў да ўлады. Ой. Ой.
Шыіты і суніты у нас галоўная палітычная моц шыітаў 98,4%. Так, добра, добра. У нас ёсць недахоп рухавікоў, у нас усё расце. О, зараз пачынаецца. Кандагар плануе зараз. Ужо Кандагар жадае захапіць вось гэтую невялічкую краіну. Мы можам падтрымаць кагосьці, мы можам падтрымаць кагосьці. Давайте падтрымаем незалежнасць маленечкага хазарыята. Падтрымаем іх. А ці магу я прапанаваць хазарыяту увогуле? Хлопцы, а вы не жадаеце да мяне далучыцца? Стаць васалам? Так, гарантаваць незалежнасць. Вось гэта няблага. Трыб'ютары гэта што? Трыб'ютары могуць суб'ект. Ага. Больш незалежны суб'ект. Яны могуць пачынаць свае дыпламатычныя паводзіны, але не абавязкова павінны далучацца да маіх воін. Яны павінны плаціць 20% таго, што яны зарабляюць свайму оверлорду. А давайте прапануем ім. Ага. Гэта наадварот заставіць іх стаць нашымі атрыб'ютамі. Цікава, то бок мы толькі ваенным нападам можам гэта заставіць іх. Бо якраз гэта і адбылося ў сапраўднай Персіі. Вынік мы ўсе ведаем. Ну, мы паспрабуем зрабіць самую прадвінутую мусульманскую краіну сярод усіх суседзяў. Да ўлады, наконт да ўлады. У нас зараз галоўнымі з'яўляюцца землеўладальнікі і шах. Моц рэлігійнікаў даволі высокая, і пакуль яна толькі ўзмацняецца, бо інакш гэта самы найпросты шлях, каб, скажем так, развіваць маю дзяржаву. Мы можам упасць у глыбокую рэлігійнасць, але пакуль што. Я павінен выплаць проста са сваімі дзеяннямі. Прыватны сектар пашыраецца. У нас больш атрымліваюць кантроля індустрыялісты, мелкая буржуазія і інтэлігенцыя. Праз іх, напрыклад, індустрыялісты рэпубліканцы, лідара індустрыялістаў зараз рэпубліканец. Ён бы жадаў пазбавіцца ад увогуле перайсці ў прэзідэнцкую рэспубліку альбо ў парламенцкую рэспубліку. Мы можам на гэтым і выкарыстаць. Мы можам гэта ў сабе ў плюс запісаць. Адзінае, што іх улада і пакуль уплыў на нашу палітыку настолькі мінімальная. Паглядзіце-ка. Чаму так адбылося? Я не ведаю, што адбылося, але чамусьці мы можам перайсці з традыцыяналізма ў інтэрвенцыянізм. Гэта кантроль індустрыі пад кіраўніцтвам улады. Гэта вельмі важны крок, якраз такі ў маёй стратэгіі у пашырэнні майго прыватнага сектару. Мы абавязкова гэты закон трэба зубамі рваць зараз. Нам ён павінны выцягнуць шмат чаго. Для параўнання. Традыцыяналізм, традыцыйная сістэма, у якой большасць людзей не маюць нават, яны не займаюцца тым, што ўкладваюць свае грошы у розныя бізнесы. То бок увесь, скажем так, індустрыяльны цыкл абмежаваны невялічкімі групамі. Звычайна сям'ёю, то бок сям'я з'яўляецца цэнтрам індустрыі, скажем так, адна сям'я вялікая. Гэта жыццё ў вёсках, і вось там яна сканцэнтравана. Каждая свая невялічкая сям'я з'яўляецца сваёй асабістай мануфактурай і звычайна проста працягвае існаваць у гэтым сэнсе. Па лічбах, калі проста гаворыць, то доступ да гандлю падзніжаны, колькасць падаткаў зніжана. Бюракратыя, добра ўсё з бюракратыяй, таму што даглядаць за імі не трэба, ты проста падаткі бярэш з вёскі, ўсё ў парадку. Вось. Але з-за таго, што яны не ўкладаюць грошы, няма наш невялічкі рынок, ён не пашыраецца, ён запаволены. І прыватны сектар укладвае толькі невялічкую частку сваіх грошай, тое, каб набыць што-небудзь яшчэ нейкую па тыпу майстэрню. Ім нават у галову такое не прыйдзе. Навошта?
Яны сабе нешта набудуць і будуць свой невялічкую там сябе падтрымліваць і вёску максімум і падатак плаціць і ўсё сядзець. А мы зараз з гэтым законам можам выкруціць іх на іншы трошкі іншы падыход. Прыватнае будаўніцтва пашырыцца, дзяржаўнае будаўніцтва падзнізіцца. Пры гэтым мы страцім штрафы на падаткі, у нас зараз бюракратыі з'явіцца больш, мы зараз усю бюракратыю страцім. Але гэта падымець спрос на паперу, яны самі пабудуюць нам паперы. Усё само па сабе вырашыцца. Вось. З інтэрвенцыянізмам, у прынцыпе, мы можам даволі доўга існаваць. Гэта не самая лепшая сістэма, ну, не такая супер прадвінутая нейкая, але яна дастатковая, каб увогуле існаваць з прыватным сектарам і займацца яго развіццём. Але трэба зараз няма нікога, хто быў бы супраць, быў бы вельмі супраць. Нам пашанцавала, наш лідар землеўладальнікаў зараз падтрымлівае якраз такі гэтую сістэму. Інтэрвенцыянізм, і ён бы жадаў змяніць яшчэ наш гандаль, які з'яўляецца якім тыпам гандля, меркантилізм. Ён жадае змяніць на пратэкцыянізм, каб абараняць свае бізнесы. І у прынцыпе нам гэта таксама няблага. Што меркантилізм, што пратэкцыянізм нам падыходзіць для нашых мэтаў. Закон прасоўваецца, праціўнікаў няма, мы зараз у ідэальнай сітуацыі. Зараз пачнецца. Нам пашанцавала з лідарам зараз, бо мы бы без такой змены мы прасоўвалі гэта даволі доўга. Грошкі ўсё з'яўляюцца. Засталося 1,5 мільёна грошай выплаціць самім сабе. Прасоўваецца наперад, яго прымуць. Можа, мы на гэтым яшчэ давайце зробім яшчэ больш папулярнымі індустрыялістаў, пакрыху падтрымаем. Бо адзін з індустрыялістаў падрыхтаваў гэта самае, як яна, тэатральную пастанову, якая падтрымлівае ідэі інтэрвенцыянізма. І яна стала даволі папулярнай. І вось можна скарыстацца гэтым, каб прасунуць сабе закон, альбо можна падтрымаць індустрыяльную групоўку. І мы такім чынам і падтрымаем іх. Так, банкі. Цудоўна. Зараз у нас падзнізіцца кошт нашага, колькі нам патрэба выплачваць з падаткаў, ну, са свайго ж крэдыта самім сабе. І такім чынам мы яго хутчэй выплацім. Так, далей. З-за таго, што сістэма змяняецца, мы можам... Вось гэта даволі цікавая рэч. Мы выплаты па пошце. Гэта дазволіць нам яшчэ атрымліваць, мы можам накапіць больш грошай, і ўплыў у якраз такі прыватнага сектара ад фермераў і гэтых самых, як яны, гаспадароў крам, уладальнікаў крам, ён падвысіцца. У нас пакуль фермераў і гэтых самых крамоў, як яны, ну, галоўным краме, карацей, хто з'яўляецца. Вось іх не тое, каб шмат. Можа, гэта не варта зараз прасоўваць. Давайте паглядзім, што прасоўваецца. Прасоўваецца рамантызм. Што нам дасць яшчэ прэстыж і дадатковую кампанію? Не тое, каб нам патрэбна было. Ваенныя тэхналогіі. Добра было бы, але я баюся, што мне... Вось гэта мне патрэбна. Будзе патрэбна. Зараз хутчэй за ўсё нешта іншае. Так, гідраўлічныя краны для партоў рыхтуюцца. Мы зараз возьмем одну тэхналогію ваенную, якая насамрэч, яна адчыняе дзве карысныя рэчы для нас. Адна з іх гэта новы тып пехоты, яна можа палепшыцца якасць яе. Другая, што яшчэ больш важна для нас, гэта падрыхтоўка ваенная. Ваенныя час ад часу будуць праводзіць вучэнні, ну, па тыпу яны заўсёды будуць. Гэта значыць, што яны будуць не проста сядзець, яны будуць выкарыстоўваць рэсурсы, якія робяць ось гэтыя, напрыклад, нашыя індустрыя, якая і так ужо производзіць некаторую колькасць зброі. З-за таго, што яны будуць трэніравацца, яны яе будуць выкарыстоўваць, значыць, закупаць яе будуць больш, і патрэба ў ёй з'явіцца больш высокая. Такім чынам, мы будзем не толькі больш гатовыя да вайны, у сэнсе армія будзе падрыхтавана, а наша індустрыя яшчэ будзе больш падрыхтавана да вайны. Таму што без вайны, мне падаецца, з маімі суседзямі не абысціся ніяк. Так, Кабул, Кандагар плануе напасці на Кабул. Ачмурэць.
Кандагар, вы не желаете стать моими вассалами? Так, вызволить. Вызвали дыпламатычнае дзеянне, гандлёвае пагадненне, адчыніць свой рынок. Что такое адчыненне рынка? Вольны гандаль, на які яны потым не могуць змяніць яго, яны абавязаны гандляваць вольна. Ну, я не ведаю, мы можам напасці на Кандагар, яны зараз узмацняюцца з таго, што я зламаў трошкі баланс сіл у гэтай рэгіёне. Мне падаецца, Кандагар зараз разаўецца, займе ўсю гэтую тэрыторыю усіх суседзяў. Я просто гэта не вельмі думаю, што магу дазволіць. Кандагар увогуле, колькі ў цябе армія? Не, мы можам здавіць іх. Так, Кандагар з'еў маленькага. Мы можам спыніць Кандагар, пакуль ёсць магчымасць атрымаць сабе іх тэрыторыю. Мы яшчэ, калі шчыра, мы не разабраліся ўжо з незадаволенасцю яшчэ папярэдняй. Так-то. Нам бы паліцэйскі інстытут развіваць свой. Вось зараз бягучы. Які зараз залежыць ад землеўладальнікаў. І калі мы яго падвышаем, то землеўладальнікі атрымліваюць больш уплыву. А можам ли мы гэта змяніць? Не можам. Не можам мы змяніць гэта на больш мелкую паліцыю, на сваю дзяржаўную. Я зараз у стыке рашэння па тыпу гуляць агрэсіўна, атрымліваць тэрыторыі, якія мне не тое, каб патрэбна. Мне ёсць рэалізаваць свой патэнцыял унутраны яшчэ куды. Давайте не будем кранаць, паглядзім, куды Кандагар зайдзе з гэтым усім. Займемся сваёй індустрыяй пакуль што. Так, пакрыху. Тэарэтычна, калі мы здымем з паўзы, хутчэй за нам давайте дачакаемся нашага новага закона інтэрвенцыянізма, і тады я з паўзу сваю здыму. З гэтай новай паўзай мы з-за таго, што зменіцца баланс, зараз бягучы баланс у нас які? Традыцыяналізм. Гэта значыць, так, 25% выкарыстоўваецца для прыватных, а для нас нават і не указана. Цікава. Зразумеў. 25% ад усяго будаўніцтва ўходзіць зараз на прыватны сектар. Будаўніцтва. Наша будаўніцтва будзе абмежавана зараз 75%. То бок, калі прыватны сектар пачынае штосьці будаваць, то чвэрць ад усяго нашага будаўніцтва ўходзіць на іх. Яны абавязкова іх будуць атрымаць. Мы же доступ да гэтай чвэрці атрымаем толькі тады, калі яны скончаць са сваімі справамі. Напрыклад, падзея нейкая. Падтрымка інтэрвенцыянізма. Давайте зробім падтрымку. Мы і так атрымаем гэты закон 100%, але трэба трошки ўзмацняць наших індустрыялістаў. Дык вось, напрыклад, я вырашыў пабудаваць порт, а прыватны сектар вырашыў пабудаваць лесасеку. 25% будзе ўсяго будаўніцтва ўхадзіць на лесасеку, 75% на мой порт. Як толькі яны скончаць сваю лесасеку, усе 100% будуць належаць мне зноў. Вось зараз яны, напрыклад, будуюць чыгунку. Змена же на інтэрвенцыянізм будзе рабіць усё на палову. То бок палова належыць мне, палова ім. Такім чынам яны будуць траціць больш грошай на інструменты, якія будуць атрымліваць ад каго? Ад мяне. Альбо ад бізнесаў унутры краіны, і будзе перакупка, проста яны будуць карыстацца маім, карцей, грошай я ў любым выпадку зараблю з іх. Так што гэта цудоўна. І будуць будаваць хутчэй, бо я трошки часу займаю іх, калі шчыра. Тым хутчэй яны будуць будаваць, тым хутчэй гэтыя бізнесы будуць адчыняцца і будуць зарабляць ім грошы. Зараз яны чыгунку вось на гэтай тэрыторыі пабудуюць. Мои клерыкі жадаюць узмацніць адносіны з Аманам. Мы ў першую чаргу персы, а потым ужо чыіты. А то яны там праз рэлігію жадаюць гэта ўсё узмацняць. Моцная фракцыя. Давайте менш нашкодзіць інтэлігенцыі зараз. А то, каб яны не перасунуліся да землеўладальнікаў, не хапала мне гэтага яшчэ. Землеўладальнікі так 50% дзяржавы кантралююць. Урада, калі дакладна. Так.
Кандагар зараз ваюе ўжо. О, блин, там нейкі закон быў. Палітычнае лобі сфарміравалася. Незадаволеная Кабулам, так? Супраць Кабула. Добра. Кабул жадае нас як ён? Humiliate. Як жа ты? Зараз. Перакладчык. Humiliate. Прынізіць нас. Это Кабул, які вось тут. Ну давайте, паўдзельнічаем у гэтай гульне. Давай, а ці магу я свае мэту? Рэпарацыя альбо захоп? Давайте захоп. Вось гэтай тэрыторыі. Вось гэта. Няхай яшчэ страціць тэрыторыю. Адзіная праблема, што тэрыторыя гэта будзе падзелена. Я вось не ведаю, ці добрая гэта зараз ідэя, ці не. А можам вызваліць іх? Можам змяніць гэтую мэту? Я не магу такого абраць. Добра. І давайте яшчэ рэпарацыю няхай плаціць. Колькі гэта? Мы можам увогуле са сваімі манёўрамі ўсімі, мы можам сказаць, па тыпу, вы належыце нам увогуле цалкам. Ну давайте, раз уже яны такія напалі на нас. Кета, Кабулістан. Не будзем так далёка уже залазіць, халера з імі. Так, і зараз наша армія. Армія раз. Апгрейд артылерыі і кавалерыі. Ну, яны ў нас адстаюць зараз. Блин, гэта я не разлічыў трошки. Давайте яшчэ пашырым за кошт прызыўнікоў нашу армію. Вы таксама апгрейдзіцесь там пакрыху. Кавалерыю. Вось адсюль забірайце, калі ласка. Апошняя армія, вы у нас увогуле нейкія маленькія, так? Апгрейд кавалерыі. Прызыўнікоў мы можам. Давайте вам просто дададзім звычайных батальёнаў. Просто пехоты. Добра. Уздымаем усе арміі, у прынцыпе. На невялічкі гэты фронт адпраўляем. Я не ведаю, як ён збіраецца са мной змагацца. Накіроўваем гэта ўсё сюды. Усе тры арміі. Столькі не патрэбна гэтым, не павінна быць. Там нават тэрыторыі няма столькі, каб столькі арміі размясціць. Ну і добра, ладно. Мае батальёны паехалі туды. Ну так, там на фронте толькі 2 арміі змяшчаюцца мае. Напор у армію ўсё яшчэ ідзе. Яна пашыраецца. Іх відавочна менш, чым нас. Я не ведаю, чым яго ідэя была і чаму ён вырашыў, што добрая ідэя на мяне напасць. Інтэрвенцыянізм дакладна будзе прыняты, 91% верагоднасці прыняція. Гэта самы просты пераход з рацыяналізму інтэрвенцыянізму, у любую іншую сістэму эканамічную, з усіх якіх я памятаю толькі. Ніколі такога не было. Так, армія. Усё яшчэ месца ёсць, яны яшчэ будуць набіраць свае сілы. Чакайце-ка. У іх ёсць саюзнікі. Ага, ён узяў сабе з сабой і прывёў саюзнікаў. І каго? Так, вось яны далучыліся, Букхара. З астатнімі невядома. Ну, добра. Трэцяя армія там не змесціцца, так? А ніяк. Ну, шкада. Яшчэ пакуль прызыўнікі не ўсе сабраліся. Яны будуць збірацца яшчэ на працягу самой вайны, бо ў мяне не настолькі хуткі прызыў. Яны ж гэтыя батальёны яшчэ дадаюцца.
Ну што, палітычная гульня зараз у поўную вайну перайдзе. Вось яна. То ў выніку два вось гэты Бухара і Кабул супраць мяне. Яны жадаюць ад мяне прынізіць мяне і атрымаць рэпарацыі. На маім жа баку я і мой васал Мухаммара. Мы жа жадаем ад іх рэпарацый, а таксама захопу Туркестана паўднёвага. Пачынаецца вайна, але тут вельмі не хапае вось гэты вузкае месца, яно прыводзіць да таго, што абедзве арміі проста адзін у адзін глядзяць вялікай колькасці. Ідзе першая бойка у гарах. Наш генерал, у прынцыпе, неблага спраўляецца. У яго ёсць перавага ў колькасці людзей. Ну і тут тут адбываюцца розныя падзеі. Тут па тыпу унутраная свая унутры бойкі яшчэ ёсць розныя перкі вашых генералаў выкарыстоўваюцца. Я там гэтыя дэталі звычайна не гляджу, я проста назначальнік генерала, але вось яно прыводзіць. Тут страта маралі ідзе, даволі хутка яны страчваюць сваю мараль. Гэта мне ідзе ў плюс. Іх большая частка проста дэмаралізавана і збягае ад мяне. Яны спаборнічаюць, у каго прыгажэй барада, так прыкладна. У гэтае спаборніцтва і адбываецца. Кантраляваны адыход. Яны бягуць. Страта маралі. Добра. Мне толькі ў плюс. Мае арміі працягваюць атрымліваць яшчэ падкрыпленні, якія дапамогуць ім яшчэ. Вось, напрыклад, яшчэ адна бойка разгортавалася, у якой я, насамрэч, прайграў. Ну, тут ужо не ў мой бок ідзе. Але перавага ў людзях у мяне ўсё яшчэ вышэй. Ці можа не хапае нейкіх рэсурсаў для маёй арміі? Трэба паглядзець яшчэ раз. Мабілізацыя. Што я магу яшчэ? Дадатковыя рэсурсы для іх. Усё, што ім патрэбна, яны будуць патрабаваць гэтага яшчэ больш. Лікёр дадавайце дадатковы і табак. У нас будзе больш сабраная армія з большай колькасцю прыпасаў. Я пакуль не абіраю тое, што вельмі моцна змяняе арганізацыю арміі, проста дадатковыя рэсурсы ім на фронт кідаю. Няхай у іх гэтага будзе больш. Пакуль што недахопу няма, на што насамрэч я даволі здзіўлены. Таму што звычайна, калі рэсурсы, то іх шмат уходзіць. У нас не хапае зараз рухавікоў, гэта ж када на нашым рынку. І да, мы зараз ідзем у мінус, але гэта чакана, таму што зараз на армію ўходзіць, на поднятую армію, чым больш яна па памерах, тым больш ім патрэбна рэсурсаў, і мы закупаем у нашых ужо бізнесаў гэтыя рэсурсы. Зараз прыватны сектар нават пачаў рабіць табак, плантацыя табака, таму што яна патрэбна нашай арміі. Мы ўсё больш улятаем у наш мінус. Але ж перавага па фронту глобальна ўсё яшчэ на нашым баку, адзіная актыўная бойка, якую мы зараз выйграваем. 11 батальёнаў супраць 7. Актыўная бойка скончылася, мы працягваем прасоўваць фронт. Прасунулі да Кабула, вось там яшчэ бойка адбываецца адна. Добра. Плантацыі табака пашыраюцца, і што дзіўна, з-за таго, што пашыраюцца плантацыі табака, і зараз высокі запыт на табак для маёй арміі, і за гэтага пашырэння табака, плантацыі табака, кошт на табак падае, і яго танней закупаць для маёй арміі. З-за чаго я пачынаю зарабляць больш грошай, таму што я менш за яго плачу. Прыватная, вось, інтэрвенцыянізм мы атрымалі. У нас з-за таго, што мы прабіліся тут праз Кабул, у нас атрымалася 3 фронты. Мы можам зараз яшчэ дадатковую гэту невялічкую армію прасунуць яшчэ на нейкі фронт. Ага, доступу да тых фронтоў у мяне няма. Давайте дададзім хаця бы на гэты. Усё яшчэ не магу, так? А чаму я? Ну добра, яны зараз адправіліся, мне падаецца. Эта армія ў мяне стаяла, проста адпачывала. Давайте здымем з паўзы і дадзім ім пабудаваць баракі. Зараз нашыя
Баракі і яшчэ порт. Адзін фронт тут мы як бы яго і праігрываем адначасова, але ў нас да яго доступу так-то няма. Вельмі дзіўная сітуацыя. То бок літаральна я праігрываю фронт, на які я не магу высадзіцца. Дзіўна. Незразумела. Так. Зараз уйдзем у мінус трошки. Інцыдэнт у рудніку. Давайте надавім на наших землеўладальнікаў, таму што якога хера там людзі гінуць. Што за херня адбылася зараз? Нас перасунулі назад на папярэдні фронт, бо яны, атрымліваецца, яны захапілі вось гэтыя двумя фронтамі, яны захапілі вось гэты кавалак Туркестана, і нас перасунула зноў на папярэднюю пазіцыю, бо мы ўжо не кантралюем гэтую тэрыторыю. Окей, добра, як скажаце. Яка дзівоснасць адбываецца. Зноў жа мы вяртаемся да гэтай пазіцыі. Хутчэй будзе гэта з-за таго, што мы такой дзіўным стане, мы не можам кантраляваць тую тэрыторыю аніяк. Бойка будзе бясконца перасоўвацца, пакуль мы не знішчым іх большую частку арміі, альбо пакуль яны не пагадзяцца з намі. Так, вугля не хапае на нашым рынку. А можна, калі ласка, каб вы заняліся прыватны сектар, можете пабудаваць, калі ласка? Не могуць, не збіраюцца яны такія. Твае праблемы? 600, давайте няхай баракі будуюцца ў першую чаргу, бо інакш яны доўга будуць. Шкло крыстальнае. Гэты фронт зноў прадаўліваецца. Колькасць людзей. Батальёнаў у яго ўсё яшчэ больш, але яго батальёны пакрыху ўжо знізіліся у сваіх. То бок батальён, ён яшчэ мае сваё здароўе. То бок колькі людзей у гэтым батальёне. Нягледзячы на тое, што выглядае, што мы прыкладна, ну, плюс-мінус аднолькавая колькасць людзей у нас больш лепей трэніраваная наша армія, яна выкарыстоўвае больш лепей зброю. Пры гэтым яшчэ мы страцілі менш людзей. І мараль у нас мараль у нас прыкладна аднолькава. Вось я яго прасуну далей. Яго арміі страчваюць здароўе ўсё хутчэй. Зноў жа зноў з'яўляюцца гэтыя два фронты, якія я не магу нічога з імі зрабіць. Это нейкая халера атрымліваецца. І зноў мы едзем назад. Я не ведаю, што мне з гэтым рабіць. Зноў мы вяртаемся да гэтага фронта. Зноў мы яго пераможам і будзем катацца туды-сюды, я так разумею, пакуль не скончыцца гэта ўсё. Капітуляцыя. Ага. Бакхара капітуліравала, Кабул яшчэ знаходзіцца ў бойцы з намі. Ну і добра, яму менш дапамогі будзе. Атрымліваем кантроль зноў. Перасоўваемся. Зараз мы можам дабрацца да гэтага фронта і дадавіць Кабул ужо. Цудоўна. Зараз ужо мае сэнс. Мы выматалі дзве краіны эканамічна. Адну з боек Бухара ўжо проста здаецца і выйшла з бойкі. І ў нас застаецца толькі Кабул, у параўнанні з якім у нас занадта шмат. Гэта будзе ўжо далей даволі простая перамога. Па грошах жа мы страцілі трошкі больш, таму што я будую яшчэ дадаткова будынкі. Я насамрэч радыкальна падышоў да пытання. Я выкарыстоўваю зараз гэты момант яшчэ, каб зрабіць сабе гэты самы порт і індустрыю ваенную павялічыць. Капітуляцыя. Яны яшчэ нам павінны выплачваць рэпарацыі. Цудоўна. Пакуль яны выплачваюць рэпарацыі, наша армія сышла, новая армія ў нас з'явілася, а я магу распусціць яе?
Распусціць. Так, один атрад отправится ў іншую армію. Цудоўна, бо у нас занадта арміі ўжо становіцца нешта. Вось. Мы зараз, нягледзячы на тое, што мы займаемся будаўніцтвам, мы зараз у плюсе па грошах. Гэта ідэальны варыянт. Мы можам працягваць нашае будаўніцтва самастойна без таго, каб нам не трэба яго спыняць, каб выйсці з нашай крэдытнай ямы, як мы рабілі дагэтуль. Упс. Мы зноў трапілі ў сваю пакрыху страчваем грошы. Амаль ідэальны варыянт. Прыватны сектор пашыраецца. Давайте яшчэ паставім у чаргу яшчэ один будынак. Урада, каб у нас было больш... У нас бюракратыі зараз не хапае, і за гэтага у нас страты асноўныя па грошах. Давайте нават у прыярытэт паставім. Так, рухавікоў усё яшчэ на рынку не хапае. Нам для гэтага трэба запусціць цыкл са сталью. Мы гэтым займемся, але крыху пазней. Армія страчвае сваю арганізацыю, таму што ў іх няма генерала. Камандзір начальнік тэрыторыі. А ёсць нехта больш па гарах? Няма. Ну і добра. Абыдземся. Прыватны сектор павялічваецца. Глядзім, хто ў нас. Індустрыялісты пакрыху замацоўваюцца ва ўрадзе. Гэта, на жаль, усё яшчэ 7%, гэта не сур'ёзна. Гэта не прадстаўляе нічога так гэткага. Так. Ну, так, у нас грошкі то ўверх, то ўніз ідуць, але можна працягваць нават з такім, таму што калі спыніцца нашае будаўніцтва, мы атрымаем сабе 11 000 у плюс. Зараз толькі мы нават з урадам гэтым разбярэмся, і мы атрымаем сабе вялікі плюс па грошах. Што мы можам? У нас усё яшчэ трэніроўкі для арміі ідуць. Мы да іх яшчэ дабярэмся. З гэтага можам мець заробак дадатковы, нечаканы. Ёсць. Мне падаецца, нават адной не хопіць, трэба яшчэ адну. Ой, не трапіў. Вось, яна перасунулася. Адпраўляемся ў плюс па грошах. Кайфы. Амаль. А куды мой плюс знік? Мы ж толькі што былі ў плюсе. Яно неяк скоча дзіўна. Ну, добра. Зараз яшчэ адна майстэрня з інструментамі з'явіцца, і кошт інструментаў на тэрыторыі знізіцца. Зноў жа зробіць больш танным будаўніцтва ўсяго. Зноў жа я заробак атрымліваю з нечаканых месцаў. Так, што ў нас па каланізацыі? Каланізацыя ўсё яшчэ недаступна. Давайте мы правядзем. Бачыце, у нас ёсць невялічкая праблема. У нас адна тэрыторыя развалена на 2 кавалкі. І гэта не цудоўна. Мы патрабуем ад Самарканда, Букхары, каб яны нам аддалі абмен не тэрыторыямі, не жадаю. Калі ласка, мы можам дыпламатычнае дзеянне толькі на гэтую тэрыторыю. Я вось гэтую тэрыторыю жадаю атрымаць. Добра, ладно, праз дыпламату ідзем. Тут ёсць нейкая палітычная лінза. Блін, а дзе было? Можа, я зараз знаходжуся ў дамаўленні? Абарончы пакт з Расеяй. Пум-пум-пум. Ну, давайте-ка. Чаму няма? Таму што, хутчэй за ўсё, у нас ёсць... Блін, чаму зноў жа няма? Чаму яны недаступныя? Ага, у нас дамаўленне да наступнага года яшчэ. А не, нават яшчэ 4 года я не змагу з імі ваяваць. Добра, дачакаемся яшчэ. Добра, у нас ёсць 4 гады. Яны не будуць, мы не будзем удзельнічаць ні ў ніякай вайне, але праз 4 гады мы можам на іх напасці. Я жадаю атрымаць сабе вось гэты кавалак зямлі, каб аб'яднаць гэтую тэрыторыю, каб яна была агульнай ужо.
Наша персія пакрыху расце. Бо нават перасоўванне войск тут немагчыма, і канфлікты будуць яшчэ горш. Нам прасцей гэта ўжо далучыць, альбо аддаць ім усю гэтую тэрыторыю, проста наце трымайце. Папера ўсё яшчэ каштуе шмат. Давайте самі сабе набудзем будынак з паперай, бо мы з гэтага самі і зарабляем. Цудоўна быць дзяржавай, сам сабе будуеш будынкі, з якога і атрымліваеш сам сабе прыбытак, таму што ты танней купляеш гэтыя же тавары. І бізнес заробак атрымлівае, потым плаціць табе жа падаткі. Цудоўна, так? Магія. Так. Ваенныя рэформы нам зараз не патрэбны. Давайце-ка выйдзем у нейкую тэхналогію, якая яшчэ пашырыла. Што ў нас больш за ўсё каштуе зараз? Усё яшчэ зерне. Тады аграрныя рэформы нам патрэбныя. Яшчэ больш угнаенняў і больш якасных угнаенняў. Так, Ібрагім Шыразі, а што ты жадаў? Я ўжо жадаў закрэпасціць крысціян. Ну, бывай. Можаш адпраўляцца, нам мне гэта вельмі патрэбна. Віно, якое мы робім, вельмі падабаецца сомелье. Я не супраць. Няхай папулярызуе персаў. Персідскае віно патрэбна ўсім. Мне падаецца, я ўсё яшчэ ў плюс неяк не выходжу. Больш за што? За чаго мне так атрымліваецца? З таго, што я занадта шмат будую, альбо што? Можа, варта пачакаць яшчэ. Давайте пачакаем, прыпынім наше будаўніцтва, заробім яшчэ грошай. Падаткі, давайте, не, зноў здыму з паўзы, хаця бы пабудаваць бюракратаў яшчэ. Бо там 1000 грошай, якую мы недаатрымліваем. Так, вугаль яшчэ высокі ў цане ў нас. Ну, прыватны сектар настолькі шмат яму патрэбна будаваць, што ён зараз нават не ведае, за што першае браць-то. У яго ўжо ёсць цэлая чарга, што цудоўна, бо яны пакуль будуюць, яны працягваюць зарабляць грошы. Ну, наш прыватны сектар. Гэта сведчыць яшчэ аб тым, што, магчыма, нам варта пашырыць свой будаўнічы сектар, каб яны будавалі яшчэ больш. Так, зараз у бюракратаў пашырэнне будзе. І мы рэзка ў плюсе. Нягледзячы, нам трэба яшчэ бюракрату пашыраць далей. Таму што гэта не дапамагае, іх усё больш і больш ім патрэбна. Папяровую я сваю індустрыю тут ставлю. Так, вось так і вось так. Няхай так будзе. Такім чынам папера стане танней, і мы будзем менш за яе плаціць. Інтэлігенцыя спрабуе прасунуць вольнасць поглядаў. Хутчэй за ўсё ў яе не атрымаецца. Але мы можам паспрабаваць. Справа ў чым? Вольнасць поглядаў гэта значыць, што ў нас можа быць больш чым адна рэлігія ў дзяржаве. Гэта карысна. Справа ў тым, што паўстанне клерыкаў за гэта не будзе, бо мы дастаткова яны намі задаволены. Вельмі задаволены. Я шмат чаго рабіў. Проста верагоднасць таго, што закон гэты прымуць невялікі. Але ў нас было і горш, у нас была Самалі, у якой гэта было бы амаль немагчыма. Так. Мы ў плюсе. Мы зараз яшчэ з паперы пачнем заробак атрымліваць. Зороастрызм ідэальна было бы. Романтызм у нас адчынілася тэхналогія. Ага.
То павінна ў тым, што ў нас усё добра ідзе з пашырэннем індустрыі. Можна сказаць, што гэта індустрыялісты, што гэта працоўныя, або сказаць, што ўвогуле гэта мелкая буржуазія павінна, якая ніяк у гэтым не ўдзельнічала. Самы просты варыянт падтрымаць індустрыялістаў зараз, таму што яны зараз з'яўляюцца тымі, хто могуць прасунуць нешта ва ўрад, вельмі карыснае для мяне. Будзе непрыемна, калі іх лідар памрэ і замест яго будзе нейкі па тыпу рэаліст, які будзе караля, ну, каралеўскую сістэму, монархію падтрымліваць, і гэта будзе дрэнна. Ну, паглядзім. Пакуль што гэтага не адбываецца. Заробкі падвышаюцца. Цудоўна. Прагрэс прыватнага сектара і ўсё. Карацей, у прынцыпе, гульня зараз пачынае гуляць сама ў сябе. Мы можам толькі пакрыху накіроўваць гэта. Опіумныя плантацыі дабудаваліся. Зараз майстэрні будуць новыя яшчэ. За гэта ўсё прыватны сектар, я не ўдзельнічаю. Мае меркаванне, вось я папяровую, больш такія дадатковыя будынкі. Паперы і адміністрацыйныя будынкі ідуць у мяне зараз. Мартір, так. Агрэсіўны шыіт з'явіўся ў сталіцы, пачынаючы бойкі з гэтай самай, з міліцыяй. Так. Ён жадае, каб яго забралі ў турму і каб гэта падтрымала яшчэ, ну, зрабіць клерыкаў больш радыкальнымі, таму што яны будуць гэтымі нездаволеныя. Можна яго пакінуць як ёсць, але гэта знізіць верагоднасць таго, што прымуць гэты закон. Нам трэба рабіць усе магчымыя варыянты, каб паспрабаваць яго прасунуць. Калі мы яго арыстуем 25%, што гэта ўсё ж такі будзе прыкладам для іншых клерыкаў, і мы ўсё ж такі падвысім верагоднасць таго, што закон прымуць. Альбо 75% на тое, што яны будуць якраз такі незадаволены гэтым, і радыкалаў яшчэ атрымаем. Але мы рызыкнем. Рызыкнулі, і у нас атрымалось то, што атрымалось. Мінус 10% верагоднасці прыняцця. Безопаснага варыянта для гэтага не было. Плюс радыкалы. Ну, з гэтым уже разбярэмся неяк. Папера стала танней. Добра. Зараз пакрыху у нас заробак вырастае за гэтага. Перайшло, нам пашацавала з 6%, 6% ўсяго, яно перайшло на трэцюю фазу. У нас, калі нам пашанцуе яшчэ раз такім жа чынам, мы ўсё ж такі атрымаем сабе гэты закон, але у гэта складана паверыць. У нас ёсць 6% на поспех, прыкладна 40% на дэбаты і астатнія, то бок 50+% на тое, што нам затрымаюць наш закон. Будзем спрабаваць да апошняга. Так, цудоўна. Прыватны сектар зарабляе занадта шмат. Давайте паставім у чаргу будаўнічыя сектары 2 штукі прыкладна. Падвысім іх у прыярытэце. Ну, пакуль пакінем так, як ёсць, а потым пасля артылерыі у нас з'явіцца яшчэ 2 будаўнічых сектара, бо ў прыватнага сектара зараз 3 мільёна грошай. 3 мільёна. Давайте яшчэ зробім для іх, каб ім танней было развівацца. Мы адправім на прыватызацыю тыя будынкі, якія ў нас ёсць. Насамрэч, вось, я забыў трэніроўкі падрыхтаваць для маіх войск. Кліперы я пабудаваў ужо, дзе яны будуць. Таму можна было на гэта пераключыцца раней. Так, усе будынкі. Адпраўляем усё на прыватызацыю, насамрэч. Недахоп там кліпераў зараз з'явіўся, ну і халяра з ім. Усё на прыватызацыю, бо яны могуць зараз замест таго, каб будаваць свае новы будынак, які даражэй будзе, яны могуць патраціць свае грошы на то, каб вось гэта пераключаем сюды. Тут жалеза няхай будзе больше. Гэта таксама зараз тут яшчэ падрыхтуем, гэта не патрэбна. Чыгунка у нас пакуль не развітая, на жаль, мы не можам гэта прасунуць нармальна. Жалезныя руднікі няхай будзе ў больш вугля. Таксама няхай вугаль выкарыстоўваецца. Запыт на вугаль падвысіцца. Так, гэта нам не належыць зараз увогуле.
Што я зараз раблю? Я ўсім гавару выкарыстоўваць альбо самыя найлепшыя, альбо самыя эфектыўныя тэхналогіі. Ну, давайте просто звычайна... Не, давайте вось такое. Усё ж такі сярэдні варыянт. Так. Ну, добра. Я забыўся прайсці па прыватызацыі. Я зараз усім будынкам, якія толькі ёсць, усім тыпам будынкаў, выставіў больш новыя тэхналогіі. Вось гэта кнопка адпавядае за прыватызацыю. Я зараз усім прастаўлю. Я не супраць, каб усе гэтыя будынкі, акрамя самых важных, якія мне патрэбны, а гэта ваенныя будынкі. Вось, насамрэч, ваенныя лепей зняць. Кліперы я яшчэ таксама здыму, няхай я буду плаціць за іх. Бо калі прыватны сектар можа вырашыць, што ну, нешта заробак мой нізкі, давайце-ка я прадам гэты, ну, будынак увогуле знясу. А вось, таму што заробка няма. Але мне гэта можа быць вельмі важным для нейкіх ваенных дзеянняў. Зараз яны свае 2 мільёны, якія яны накапілі, яны пачнуць набываць будынкі. Час ад часу змяняючы сваё рашэнне. Так. Наждзі паўстанне нейкае. А дзе вы ўвогуле знаходзіце наждзі? Ваша пазіцыя палітычная. Ага, вось тут паўстанне хутка чакаецца ў суседзей нашых. Нават невялічкую тэрыторыю сабе атрымалі. Ну, добра. Гэта не наша праблема. Так. Карупцыя была знойдзена ў сярод інтэлігенцыі, якая спрабавала прасунуць закон гэты. Я прыяднаюся да гэтай карупцыі, таму што ўсе астатнія варыянты зніжаюць верагоднасць прыняцця яго. То бок, альбо я правалюся праз усе скандалы, альбо ну, прыняцце закона абаліцца праз скандалы, альбо ну, і застанецца як застанецца. Так. Пабудаваліся нашыя яшчэ... Вау. Наш заробак 6 тысяч зараз, нягледзячы на тое, што мы зараз займаемся будаўніцтвам. Дагэтуль мы ўляталі ў мінус вялікі, калі мы пачыналі будаваць нешта. Калі шчыра, я хутка зноў зраблю так, каб мы ўляталі ў мінус. Так, закон хутчэй за ўсё не прайшоў ужо. Так, 0% на шанец. Яго наступная фаза, яна проста адменіцца. Так, правал. Угу. Ну, зараз яны зразумеюць, што... пачакайце-ка, 16% атрымалі за то, што мы, ну, карацей, апошні шанец у нашага закона ёсць. Калі яму не пашанцуе, то ўсё. Так. Прыяднаемся да карупцыі. Гэта была карысная для нас карупцыя, з якой мы нічога зараз зрабіць ужо не можам. Так, мы амаль выплацілі свой крэдыт. Зараз пойдзем у плюс па грошах. Але я зараз пачну здымаць падаткі з непатрэбных мне рэчаў. Бо ніжні слой насельніцтва выкарыстоўвае вельмі шмат сваіх грошай, і ўвогуле ўсе выкарыстоўваюць шмат грошай на зерне. Падаткі на іх занадта высокія. Калі выплацім... І насамрэч, нам зараз гэта ў плюс дапамагло выйсці тое, што я адправіў на прыватызацыю будынкі, вось гэтыя ўсе. Яны зараз са свайго прыватнага пула, калі паглядзець вось там, бачаны 2 моманты, калі яны імгненна страцілі шмат грошай. Гэта моманты, калі яны набылі будынкі. Ось, такіх момантаў будзе яшчэ не шмат, таму што мы адправілі даволі шмат будынкаў на прыватызацыю. Зараз ёсць грошы на тое, каб яны страчваюць грошы, купляючы будынкі ў нас. Будзе куды выкарыстаць іх 2 мільёны. Адзінае, што яны пакуль не вырашаюць недастаткова эфектыўнымі лічаць іх. Ну, па тыпу, няма ім сэнсу набываць. Яны затрымліваюць гэты працэс трошкі. Так, у Лурыстане падняліся рабы. Дзе? Што такое Лурыстан? Так. Прайшоў закон, які я думаў, што не прайдзе. Цудоўна. Лурыстан, ты дзе? Ты што такое? Хто з вас з'яўляецца Лурыстанам? Вось тут, на гэтай тэрыторыі, паўстанне рабоў. Так, дамаўляемся... Што нам браць такога? Давайте дамовімся з рабамі.
трошки менш будзе гэтых самых радыкалаў. Так, мы даволі прывабныя для тых, хто перасяляецца да нас. Угу. І ёсць яшчэ адзін агітатар, якога мы можам сабе атрымаць, але мы яго не жадаем, таму што ён жадае пераключыць нас назад у традыцыяналізм, які мы трымацца за які мы не можам. Так, ёсць у нас грошы, давайте пазбавімся самага дарагога нашага падатка, з якога мы заробак самы вялікі атрымаем, гэта падатак на зерне. Здымаем яго, прыбытак у нас упаў, але гэта не дрэнна. Зараз у нас больш аўтарытэта ў нашай краіне з'явілася, плюс яшчэ людзі пачнуць плаціць менш за гэты самы за зерне. На жаль, я так гляджу, пакуль што нешта падатак на зерне яны перасталі плаціць, а вось каму? Ну добра, нешта карацей не вельмі знізілася цана на яго. Нам трэба з гэтым нешта зрабіць. У ідэале, каб гэта зрабіў прыватны сектар, каб мы нават не задумваліся над такімі рэчамі, таму што зярне выкарыстоўваецца, оно папулярна. Мы можам змяніць сітуацыю тэхналогіямі, але пытанне, ці атрымаецца ў нас. Давайте на адной тэрыторыі пабудуем такую рэч, як завод угнаенняў. Нават, можа, трэба не тут, давайте, а вось тут, на гэтай тэрыторыі, завод угнаенняў. Няхай ён там займаецца. Он на гэтай тэрыторыі, так, добрая тэрыторыя, я браў, там, дзе ёсць ужо руднік серы. І можна яшчэ шмат жалеза здабываць. Так, тут інфраструктура ёсць, тут можна пабудаваць. У нас ёсць яшчэ, мы зарабіць можам на рудніках, у асноўным на жалезных рудніках. Давайте тут 2 рудніка. Я зараз хутчэй адчыняю магчымасць для іх, для будаўніцтва, для маіх гэтых прыватнага сектара. Яны чамусьці, у іх ёсць тэндэнцыя, замест таго, каб будаваць нешта новенькае на тэрыторыі, яны хутчэй палепшыць гэты будынак. Таму проста даць ім магчымасць будаваць дзесьці, то бок адзін будынак дадаць, і гэта ўжо спрасціць для іх усё. Так. Тут нешта невыгадна. Вось тут это пабудуем яшчэ. З-за таго, што мы ідзем у плюс, я зараз магу даволі так агрэсіўна карыстацца сваімі. Для цябе патрэбна жалеза, таму давайте яшчэ жалеза сюды дададзім. Ёсць. Будаўнічы сектар пашырыцца зараз пасля артылерыі, артылерыйскай майстэрні, што зробіць трошкі прасцей для нас будаўніцтва. Я спадзяюся, я далёка ў мінус не ўлячу. Я жадаю запусціць вось гэты цыкл, пра які я гаварыў, яшчэ стальны. Гэта дасць нам доступ да чыгункі, таму што без рухавікоў ніякай чыгункі не будзе, заробак не пашырыцца там ніяк. Але ў нас так усё добра ідзе, што я баюся абваліць свой прыватны сектар і ўвогуле свае грошы. Опа, прыватны сектар пачаў траціць, паглядзіце на колькі я зарабіў за апошні літаральны момант. Вось тут шкала пайшла проста ўверх, максімальна. Зараз нам трэба прыдумаць, куды наадварот гэта ўсё патраціць. У іх жа яны патрацілі, зараз яшчэ нават не аднавіўся іх спіс. Вось, яны ўляцелі па грошах. Цудоўна, насамрэч, добра. Яны шмат патрацілі, але набылі сабе новыя месцы, у якіх яны будуць зарабляць яшчэ больш грошай, прыватны сектар расце далей. Дадзім ім яшчэ магчымасцяў. Выпусцім з-пад нашага кантролю як мага больш, сабе будзем трымаць толькі вельмі важныя тэрыторыі. Ну, не тэрыторыя, а гэтыя будынкі, самыя важныя. Так, дзе бы нам абаснаваць нашу самае месца, дзе можна рухавікі рабіць. Гэта месца павінна быць там, дзе шмат жалеза, сталі, шмат жалеза і вугля. З гэтага мы зможам будаваць шмат сталі, рабіць, будаваць, якое будаўніцтва ў сталі можа быць. Нават больш яно будзе вугля, чым сталі. Давайте выберем месца, дзе
у нас вугля здабываецца больш за ўсё. Ну, можна будзе здабываць. Тут у нас 20. Я ж магу паглядзець праз гэты фільтр. Так. Мне звычайна проста я маленькімі краінамі кірую і неабходнасці вялікай няма. Гэта вось тут павінна быць. Вось он вугаль. Самае вялікае месца ў нас насамрэч у галоўнай частцы у самым цэнтры нашым гэта самая вялікая колькасць. Атрымліваецца, што гэта мае больш за ўсё сэнсу. Давайте тады паставім здесь вугальную яшчэ і стальную. Пакуль яны не будуць прыносіць прыбытка, гэта мінус, у які бізнесы самі ўкладвацца не будуць. Ну, навошта ім будаваць гэта, калі гэта не прыносіць грошай, правильно? Але я магу іх натхніць тым, што я сам зраблю ўсю індустрыю базовую. І можа, калі і не прадам, то я зраблю запыт на гэтыя будынкі. То бок з'явіцца ўжо ёсць запыт на рухавікі, які ніхто не жадае будаваць, бо гэта адразу пабудуй сабе шахты, пабудуй сталеліцейныя, на якіх ты не зарабляеш, і нужна ўжо потым будаваць ужо індустрыю рухавікоў. Хто гэтым трэба быць вельмі багатым вар'ятам, каб такім заняцца, правильно? Я буду гэтым багатым вар'ятам. Зраблю за іх. Так, заробак наш вырастае. Зараз скорее пабудую 2 сектара, то у нас вырасце мы будем страчваць грошы, што у прынцыпе добра. Я так пазітыўна, у нас залаты запас зараз даволі высокі. Я ўвогуле думаю зняць яшчэ падаткі на што-небудзь, але вялікай неабходнасці няма. Узровень жыцця нармальны. У прынцыпе, я магу пакінуць падаткі як ёсць. Зараз я буду улетаць уніз з-за таго, што будаўніцтва пашырыцца сектар. І іменам легіён. Мы будзем гэтым вар'ятам, так, іменам легіён. Так, я вось той самы вар'ят. Калі ты дзяржава, ты можаш сабе такія рэчы дазволіць. Таму што калі з боку угледжання капіталіста, лепей пакінуць як ёсць, каб зарабіць, просто працягваць зарабляць. Зарабляеш грошы, значыць, усё правільна, добра робіш. Вось. 2 сектары пабудаваліся, зараз мы па грошах улятаць будзем уніз, але пры гэтым яшчэ і прыватны сектар. Для яго будынкі пайдуць хутчэй. Чаго я і спрабаваў, гэта была мая мэта, каб прыватны сектар зараз будаваў яшчэ хутчэй. Мы для іх гэта робім, не для сябе ў асноўным. Мы там можам скакаць па сваіх грошах вельмі далёка і глыбока, і нам нармальна будзе. Петыцыя ад землеўладальнікаў. Яны жадаюць, каб мы ўвялі пратэкцыянізм. Якая верагоднасць таго, што мы ўвядзем пратэкцыянізм? Даволі высокая, насамрэч. У яго даволі высокая падтрымка. Хто будзе супраць? Індустрыялісты будуць супраць. Гэта не вельмі значна. Меркантилізм больш сканцэнтраваны на продажы тавараў. Пратэкцыянізм жа абараняе нашы тавары, і бізнесы нашыя ўнутры заробак атрымліваюць больш, калі мы гандлюем. Давайте пагадзімся з імі і нават адправім яго адразу рабіць. Таму што калі мы зробім гэтую петыцыю, мы зробім іх больш задаволенымі. Калі яны больш задаволеныя, яны будуць больш згодны на тое, каб мы рабілі штосьці, што нам патрэбна. Так, мы можам змяніць зараз. Толькі што стала вядома, што лідар клерыкаў нашых сунітаў, шыітаў, выбачце, шыітаў быў знойдзены ў адносінах з кімсьці са сваёй клерыі у прыватных адносінах. Мы можам проста знізіць яго папулярнасць, альбо патрабаваць, каб ён сышоў. Ён зараз з'яўляецца тэакратам, і ён жадае тэакратыю ўвесці і рэлігію. Давайте яго заменім на кагосьці, хто б ён ні быў. Ён альбо будзе такім жа прыкладна кансерватарам, альбо нам можа пашасціць. Рызыкнем. Мы атрымалі сабе традыцыяналіста, які жадае ўсё яшчэ ўвесці права на пакінуць рэлігійную краіну, але ён таксама жадае яшчэ зараз яго іншая мэта гэта па тыпу скрэпы, карацей, права жанчын падзнізіць. Што ў нас па правах жанчын? Усё дрэнна. Карацей, тое, чаго ён жадае.
А жанчыны не маюць аніякай маёмасці. Вось наш статус. Да гэтага мы яшчэ дабяремся, бо зараз мы не можам, мы літаральна занадта кансерватыўная монархія. Які ж усіх бароды, трэба экспартаваць у Еўропу барбершопы. Мне падаецца, мы можам у Еўропу экспартаваць бароды. Яны там бародашопы, дзе людзі могуць набываць сабе бароды. Гэта як барбершопы, толькі наадварот. Ну, амаль, тупо, типу, той же сэнс. Так, у мяне вываліўся чат, зараз будзе вяртаецца. Так, мы страчваем зараз грошы, што кантралявана зараз адбываецца. З-за таго, што мы зараз трацім шмат грошай на будаўніцтва. І з-за таго, што гэта наш залаты запас, мы можам яго праядаць без ніякіх праблем для нас. Нам, наадварот, яго патрэбна неяк знізіць. Падтрымка закону. У мяне зусім адваліўся чат. Я чакаю, пакуль Twitch падымецца. Так. Вельмі стала папулярная падтрымка пратэкцыянізма. Вельмі папулярная. Мы можам спадабалася людзям ідэя. Мы можам выкарыстаць гэта для таго, каб атрымаць сабе шмат лаялістаў, вельмі шмат лаялістаў. Я думаю, што гэта то, што мы павінны зрабіць. Альбо просто падтрымаць сам прыняцце закона і зрабіць больш вялікім папулярнасць вяскоўцаў. Давайте ўсё ж такі лаялістаў сабе. Гэта нам карысней. Высокая колькасць лаялістаў пазніжае колькасць радыкалаў. Плюс яшчэ лаялісты ў групоўках падвышаюць настрой гэтай групоўкі. А чым больш задаволеная групоўка, тым прасцей прасунуць закон, якой не падабаецца. А ў нас планы вялікія на змену нашага палітычнага строю. Так, закон пачынаюць разглядаць. Нешта ў мяне чат усё яшчэ не вяртаецца. Перазапускаецца, нарэшце. Трэба было так, на скотч ляпіць бараду. Ёсць у нас цудоўна. Пратэкцыянізм у прагрэсе. Кліпераў на нашым рынку зараз не хапае, але мне падавалася, я зрабіў будынак з кліперамі. Ну вось ён ёсць. То бок тут проста працоўныя набяруцца і пачнуць іх будаваць. Але раз з імі тады у нас все добра. Яны можна выкарыстаць. Давайте падвысім яшчэ папулярнасць карыстання кліперамі. Будзем выкарыстоўваць кліперы для гэтага самага, для рыбалкі. Зараз недахоп будзе ў краіне кліпераў, але ж у нас ёсць месца, дзе іх робяць. Няхай яны іх і робяць. Так, дадаткова прасоўваецца закон наперад. Мелкая буржуазія пакрыху папулярнасць падае. Ну добра. Лепей не адпраўляць іх да нашых землеўладальнікаў, гэтых людзей незадаволеных. На скотч прыляпіць чат. Цікава, як гэта будзе працаваць. Ну таму што ён адваліўся, ну так. Недастаткова скотчу ў такім выніку. Ёсць. Зараз з'явілася ферма з угнаеннямі, не ферма, а як яна? Завод па ўгнаеннях. А тут не хапае людзей на гэтай тэрыторыі, так? Я так разумею, што літаральна пачалося нейкая яшчэ палітычная гульня паміж Кабулам і Кандагарам. Мне падаецца, мы можам ужо пачынаць яшчэ адно нападзенне нашае. Давайте падтрымаем. Мне падаецца, тут проста людзей не хапае на гэтай тэрыторыі. Давайте скажам, што тут цудоўна, калі ласка. Мы адправілі ўказ, за якога людзі будуць больш ахвотна ехаць на гэтую тэрыторыю. Нам не хапае тут працоўных зараз. Патэнцыял у тэрыторыі гіганцкі, але працоўных не хапае.
Так, калі такая штука адправілася, то давайте мы паспрабуем пачаць палітычную гульню і атрымаць сабе дыпламатыю. Пачынаем. Патрэбы. Мы жадаем. Усё яшчэ не можам, так? А чаму мы ўсё яшчэ не можам? Таму што... Ага, адносіны занадта добрыя. А як у нас такім чынам атрымаліся добрыя адносіны? Мы ж ваявалі, што за херня? Давайте пашкодзім нашым адносінам. Таму што якога хера? Так, землеўладальнікі ўсё яшчэ хацяць, каб гэты закон прасунулі, і яго дакладна прасунуць. Мы з гэтым не тое, каб шмат зробім. Угу. Так. Кандагар жадае... гэта Кандагар жадае напасці на Кабул, каб яны адчынілі свой рынок. Я не супраць, няхай робяць. Я аб'яўлю гэта нейтралітэт свой. Няхай разбіраюцца, што б яны там не прыдумалі. Гэта ўжо іх праблема. Так. У Аўстрыі падняўся гэты самы паўстанне арыстакратаў было, таму змяніўся лідар у аўстрыйскага блока. Ну і ладно. Нас гэта не чапляе аніяк. Так, гэта ў падтрымку пратэкцыянізма. А хто ў вас галоўны? Абдоль Хасейн. Гэта лідар землеўладальнікаў. Не, калі ласка, папулярнасці землеўладальнікаў мы не хацім. Будынкі з нашага боку ўсё яшчэ... Нам да халеры. Мне такое адчуванне, што ў нас мы ўсё яшчэ залаты запас наш праядаем занадта павольна. Можа нам яшчэ пабудаваць адзін будаўнічы сектар? Нешта я не ўпэўнены. Я магу падаткі знізіць, вось што я магу. Гэта знізіць колькасць радыкалаў, але насамрэч колькасць радыкалаў лепей зніжаць неяк. Калі толькі ўжо зусім варыянтаў не застанецца, я думаю... Так, я пакіну як ёсць, бо мне падабаецца, што я магу і я магу будаваць, і мой прыватны сектар можа будаваць нешта. Больш што ў мяне ёсць вельмі важныя штукі, якія пашыраць потым увогуле ўсё. Ну, по тыпу, вось важны цыкл, пра які я гаварыў з рухавікамі. Пратэкцыянізм быў прыняты, добра. Давайте паглядзім, што у нас па гандлю. Мне падаецца, мы настолькі доўга не сачылі. Інструменты нам уже не патрэбны, і экспарт дрэва не патрэбны. Што мы можам прадаваць яшчэ? Каніна не вельмі папулярна навокал. Лікёр. Лікёр вельмі актыўна будзе карыстацца, калі будзе вайна. Табак таксама, опіум, віно можна прадаваць, пачаць. Давайте віно будзем прадаваць. Трошкі на продажах віна заробім. А чаму у нас адносіны ўсё не падаюць? Угу. Справа ў тым, што адносіны ў нас захраслі з Бухарой, бо яны падвышаюць адносіны з намі, а мы зніжаем адносіны з імі. І ў выніку атрымліваецца, што ў прынцыпе мы адно, а то і на тое і выходзіць. Так, артыкль трэба забараніць. Выйшаў артыкль, які, скажем так, дрэнна ставіцца да армян у газетах. І мы можам гэтую калонку закрыць, карыстаючыся сваім аўтарытэтам. Так і зробім. Мне толькі канфлікту ўнутранага не хапала. Так, хто ты у нас? Ждаюць прыгласіць чувака, які жадае традыцыялізм прынесці ў мою краіну. А не пашлі бы вы нахрен? Мне і так добра без традыцыяналізма. Я толькі ад яго пазбавіўся цудоўным чынам. Мне вельмі з гэтым пашанцавала. Армян? Не, ўсё ў парадку. З армянамі ўсё ў парадку, мы іх абараняем.
Артыкль мы прыдушылі трошкі і задаволенасць як бы ўсё ўсё ў плюсе карацей. Землеўладальнікі страцілі трошкі свой таму што гэта ад землеўладальнікаў выйшаў артыкаль, яны свае ўлады трошкі страцілі уплыва на ўрад, а армяне засталіся ў парадку. Я іх не буду чапаць, мне няма сэнсу. Ну па тыпу асіміляцыя ўнутр маёй краіны адбудзецца, скажем так, больш натуральна, просто за ўплыву культуры, навучання, вось гэта ўсё. Ну я нават на гэта ўплываць не магу, таму што яны будуць інтэгравацца. Да мультыкультуралізма яшчэ даволі далёка па развіццю, ну яно для нашай краіны асабіста. Але я паспрабую яго выйсці. Правы жанчыны пенсія. Ну паглядзім, што хутчэй атрымаецца, таму што мне падаецца запыт на мультыкультуралізм будзе нават вышэй. Так. Пакрыху наш мінус па грошах ён наадварот выпраўляецца. Я думаю, ўжо можа і падаткі рэальна трэба ўжо падзніжаць. Так, будуецца далей. Мне падаецца, яны набылі нешта яшчэ. Так, яны яшчэ нешта набылі. Мы яшчэ атрымалі сабе грошай. Прыватны сектар стаў яшчэ багацей. Нешта трэба рабіць з прыватным сектарам. Я думаю, падвышэнне справа якая, я іду ў мінус, калі будую нешта. Прыватны сектар працягвае атрымліваць грошы, пакуль будуюць нешта. Гэта, ну скажем так, не ідэальна. У ідэале, калі яны трацяць свае грошы, таму што яны зараз не могуць выкарыстаць увесь свой патэнцыял. Нягледзячы на тое, што я прадставіў ім магчымасць прыватызаваць вельмі шмат будынкаў сярод сваіх, яны альбо ну яшчэ гэтым не займаюцца вельмі плотна, альбо яшчэ па нейкай прычыне не жадаюць гэтага рабіць. Яны набываюць, але даволі павольна. Я жадаю, каб яны набылі ўсё і яны пачалі атрымліваць гэтыя грошы. А я сканцэнтруюся на сваіх ужо дзяржаўных будынках, якія патрэбны для маіх ну, для маіх устаноў, напрыклад, для арміі, для нейкіх там вельмі важных, скажем так, тавараў, за якімі я жадаю сачыць. Астатняе няхай застанецца на іх кантролю. Бо яны будуць больш мабільнымі ў гэтым сэнсе. І чым больш у вас краіна, тым больш складана за яе сачыць у кожных мікракантролі. Так? Так. Рабы адной з нашай нацыі так. На адным з караблёў нашай нацыі паўсталі рабы. Яны захапілі кантроль і ўплылі ў бліжэйшую Расію. Расію, дзе што? Ну так, у Расіі ж ёсць крепасное права, але няма рабаўладання. Можна сказаць пратэст, выказаць свой пратэст, і гэта землеўладальнікі падтрымаюць. Альбо сказаць, ну гэта мне зараз увогуле не да таго. Я думаю, скажу, што гэта ўжо не пад нашым кантролем. Тым больш, што з Расіяй зараз чапацца, ну такое сабе. У нас на гэта арміі не хопіць. Так, наконт арміі у нас тут у генерал нешта. На стар-сектар адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі. Нам вельмі важна зараз будзе запусціць гэты цыкл по вырабу рухавікоў. Вельмі я яго чакаю. Ну ён зараз і ідзе якраз. Каля нашай сталіцы будзе. Гэта асноўная індустрыя. Воу! А адкуль? У нас з'явіўся рух на тое, каб падтрымаць землеўладанне з боку фермераў. Каб фермеры пачалі кантралявалі сваю зямлю. Верагоднасць яго прыняцця настолькі малаверагодная, наколькі гэта нахрен магчыма. Але мы можам рызыкнуць. Усё яшчэ можам рызыкнуць. Давайте пачакаем гэты рух. Я спадзяюся, у яго з'явіцца больш падтрымкі. І мы можам вельмі падрэзаць, калі ён пройдзе, то землеўладальнікі рэзка страцяць большую частку свайго кантролю. Але нагадаю, усё яшчэ будзе рабаўладанне застанецца пад іх кантролем. Так. Рабаўладанне ўсё яшчэ будзе праблемай. Патрэбы ад Кабула
Кабул патрабуе, каб мы вярнулі тую тэрыторыю, якую мы ў іх забралі. Яны пачнуць тады супраць нас вайну. Вайну яны пачнуць. Ну добра. Апгрейд усёй пехоты зараз. На жаль, пазнавата я з ёй. А чаму я не магу? Сур'ёзна. З-за таго, што у нас вось няма гэтага пераходу, мы не можам адправіць свае арміі зараз на фронт. Гэта вось гэтая праблема, якую я гаварыў. Ну давайте падымем нашай арміі, як ёсць. Зараз наша эканоміка трошкі ўніз пойдзе, часткова, а часткова заробіць, насамрэч. У нас няма аніякай мэты для Кабула. Так, давайте-ка мы... Захоп яшчэ яго тэрыторыі? Навошта яна нам, правильно? Няхай рынак, альбо няхай ён забіць сваю зяпу і больш не будзе жадаць гэтую тэрыторыю ўвогуле. І рэпарацыі. Яшчэ і гэта. Мы можам яшчэ пададаваць, мы так-то можам усё яго краіну захапіць. Няхай рынак свой адкрывае яшчэ. Усяго будзе. Усё, што можам, здабудзем там. Так. Гэта ёсць, наша армія зараз збіраецца. Праблема нашай арміі ў тым, што мы не можам выйсці на гэты фронт. Мы можам паспытаць нашых сяброў. Вы же мне сябры? Асцярожна адносяцца да мяне. Гэтыя сябры. А вы можете нам, калі ласка, даць праход? Есть такая штука увогуле? Мы не можам паспытаць іх, каб яны нас прапусцілі. То бок мы зараз у становішчы, калі ў нас есть армія, якая не можа высадзіцца вось на гэты фронт, таму што ў нас няма вось гэтага кавалка тэрыторыі, які належыць Букхара, з якой мы не можам нават пачаць вайну, таму што яны робяць усё, каб мы іх можна прыбраць сваіх дыпламатаў з гэтай краіны. І гэта парушыць нашы адносіны. Давайте парушым нашы адносіны. На 5 гадоў. Яны ўсё яшчэ да нас добра адносяцца. А я магу аб'явіць ім вось зараз ужо. Я жадаю пачаць бойку адразу з 2. Пачынаем. Цудоўна. Захоп тэрыторыі пачынаецца. Мы пачынаем яшчэ палітычную вайну, палітычную гульню, каб атрымаць сабе кантроль вось гэтай тэрыторыі, якая, абсурдна, я не магу атрымаць сабе гэты фронт, так? Таму паглядзім, куды гэта ўсё выплыве. Пры гэтым у маёй краіне не хапае патронаў. Як апынулася, новая армія патрабуе яшчэ амуніцыю. Давайте набываць яе ў іншых краінах пакуль. Так, што у нас па арміі? Лепей пехота. Добра. Будем набываць у іншых краінах. Мы страчваем за гэта грошы, але у нас іх хапае, насамрэч. Так. Добра. Фронт ёсць. Мы можам высаджваць сваю армію хаця бы на адзін з фронтоў. Вось на гэты. Так як гэта адзіна даступна нам, то мы зробім усё, каб туды адправіцца. Наша армія, дзе яна там? Уся едзе туды, на фронт. Цудоўна. Прыязджае на фронт. Чаму там такая нізкая мараль? Не разумею. Цікава. У другой персідскай арміі чамусьці вельмі нізкая мараль. Нас чагосьці не хапае? Рэсурсаў там? Не, рэсурсаў мы пастаўляем. Амуніцыі зараз не хапае. Можам яшчэ ў каго-небудзь набыць яе? Няма у каго набыць. Добра. Мы ў любым выпадку гэты фронт праломім вельмі хуценька. Далей паглядзім. Хутчэй за ўсё я падзялю свае арміі на 2. Так, запыт на амуніцыю расце. Расце больш, чым я магу яго падтрымаць. Давайте сярод яшчэ гэтых усіх маіх будынкаў
я адпраўлю, у нас будзе месца, якое будзе мы не можам рабіць амуніцыю гэтую, таму што у нас няма тэхналогіі падыходзячай. А як мы так А як у нас так атрымалася, што мы можам вось яна і даследуецца зараз гэтая тэхналогія. Пехоту мы гэтую ўжо маем. Вось яна тут якраз каля яе і была. Ну добра. Зараз мы гэтую амуніцыю тэхналогію самі сабе атрымаем, пачнем самі набываць сабе самі амуніцыю сабе рабіць. А ворагі з гонарам чакаюць, пакуль мы прыедзем. Гэта яшчэ пакуль канфлікт па тыпу два бакі пачынаюць раптоўныя вучэнні на сваіх мяжах, просто пасцягваюць войскі. Але зараз ідзе момант дамоў. У гэты момант можа адбыцца так, што раптоўна яны вырашаць, што гэтага не патрэбна, мы прымаем вашыя дамовы. Альбо нешта нейкі па тыпу кампраміс будзе знойдзены. То бок гэта не вострая фаза, гэта пакуль падрыхтоўка. Зараз можна сачыць, вось там рука такая, паціскаюць рукі. Сіняя фаза гэта толькі падрыхтоўка гэтай манёўраў гэтых дыпламатычных. А зараз, калі яна перайдзе да апошняй часткі, то тады будзе падрыхтоўка арміі. У нас яшчэ эскалацыя яшчэ працягваецца канфлікта. З таго, што мы самі жадаем гэты канфлікт, ён пакрыху будзе толькі яны як бы эскаліруюцца часткова, яны не імгненна адбываюцца. Так, нашай арміі не хапае патронаў. Блін, што ж нам такога зрабіць? Гэта не вельмі добра, я не ўпэўнены, ці гэта паўплывае на баявую здольнасць маёй арміі. На жаль, мы набываць адкуль-небудзь яшчэ не можам. Што сумненька. З добрых навін, гэта тое, што у нас амаль гатовыя нашыя... Так, пашлі ўжо агрэсія пайшла. З боку Кабула, Кабул захопіць адразу тэрыторыю гэтую. Так. Вось яны пачалі, зараз ужо пачаліся актыўныя баявыя дзеянні. Канвенцыя жыхароў Тэгерана. Давайте падтрымаем гэты рух, таму што мы можам тады пакрыху праз гэты рух прасунуць нашую прыняцце гэтага закона. І там бы яшчэ пашырыць гэты рух, і тады мы ўвогуле ў выйгрышы. Так. З Бухарой пачынаецца канфлікт. Яны зараз усе правядуць свае арміі ў адно месца, я так разумею. І тут мы іх і сустрэнем. Так. Зноў у нас гэтая праблема, што ў нас фронт коўзаецца туды-сюды, вось гэты абсурд адбываецца. Ён то ў адзін бок ідзе, то ў іншы бок. Ну, такое сабе. Тэхналогіі у нас няма зараз і патрэбнай, вось гэтай, якую мы зараз вывучаем. Яна амаль гатовая, нам яшчэ дзесьці прыкладна 18 тыдняў. То бок у нас не хапае ў нашай арміі зараз амуніцыі. Мы ўсё яшчэ больш здольныя, чым яны, асабісці па колькасці. Фронт мы праламаем нават проста голымі рукамі. Карыстаемся гэтым. У нас больш прадвінутая армія. Мы ўжо на пакаленне дзесьці альбо на 2 наперадзе іх. Плюс у нас яшчэ больш рэсурсаў, якія мы адпраўляем проста на фронт. Нашыя салдаты ў лепшым становішчы. Больш адпачнутыя, больш моцныя. Перавага на нашым баку вельмі моцна. Бойкі адзінае, што калі б у мяне была магчымасць утрымацца на адным фронце, па тыпу не было вось гэтага танца, я бы захапіў тэрыторыю значна хутчэй. Таму што зараз яна робіць дзіўныя рэчы. Так, бойкі яны праігрываюць. Мне зноў жа патрэбна, каб яны проста аслабіць іх армію. Таму што іншага варыянта ў мяне не вельмі ёсць. Нам бы яшчэ амуніцыі, каб на фронт хапала. І ўвогуле у нас новая армія будзе вельмі моцная, прадвінутая. Сталь у нас робіцца зараз. Ліцейная гатова. Наступная у нас будзе індустрыя рухавікоў. І як толькі мы даведаемся пра тэхналогію, я забыўся, Percussion Cap, гэта па тыпу
Як яны, кулі з байком такім, ну, па тыпу, сучасныя кулі. Вось. Калі мы да гэтага дабярэмся, гэта будзе ўвогуле цудоўна. Бойка-барод. Зноў жа. У гэтага барада менш, мне падаецца, ён прайграе. Ну, вы паглядзіце, праігрывае. Вось у нашым сіненькая гэта мы, чырвоненькая гэта яны, чым у нашым баку перавага. Наша атака мацней, чым іх абарона, мы прарываемся. Па грошах мы ўлятаем уніз. Блін, мы гэтую бойку мы нават не скончылі. А, яна ўсё яшчэ лічыцца, што бойка існуе. Ну, добра. Добра, наша армія зноў укацілася сабе назад. Мы ўсё яшчэ ў гэтым дзіўным стане. Працягваем. Па грошах ляцім уніз. Вельмі дорага нам усё. Мы можам яшчэ адкуль-небудзь прывозіць? Не можам. Амуніцыі не будзе. Больш. Тую, якую набываем, гэта літаральна максімум. Калі зараз паглядзець на... Францыя пастаўляе нам. І то, не тое, каб шмат. Таму што у нас ідзе, нагадаю, з-за таго, што у нас змянілася наша сістэма на пратэкцыянізм, зараз набыванне з чагосьці за мяжы даражэй. Вось зараз з'явілася. Цудоўна. Давайте паставім гэты будынак адразу. І вось яны. Нават у прыярытэт паставлю больш вялікі, бо мне яны патрэбны ўжо зараз. Яны там яшчэ доўга будавацца будуць. Шкада. Лагістыка, больш батальёнаў. Давайте яшчэ будзем наша ваенная. З таго, што ваюем мы даволі часта, нам трэба пашыраць нашу ваенную тэхналогіі. Усё яшчэ бойкі з генералам гэтым ідуць. Мы прасоўваемся далей. І зноў пераехалі назад. Это так дзіўна выглядае. Так, мы ў першую чаргу персы, а потым ужо хтосьці мы там яшчэ. Нам зараз не хапае нават стрэльбаў. Ой, стрэльбаў. Так, стрэльбаў нам не хапае. Чамусьці, я не ведаю. Давайте зараз закупацца імі таксама за іншых рынкаў. Бо яны нам усе патрэбна. Рынак можа. Так, цукар нам не патрэбны. Імпорт цукру не вельмі выгадны. Можна ад яго пазбавіцца. Нам свайго хапаю. Пакуль ідзе ўся гэтая бойка, у гэтым рэгіёне была пабудавана, мне падаецца, чыгунка. Я зараз прапусціў. Вось амаль дабудаваная. Вы глядзіце, чыгунку пабудавалі, пакуль бойка шла. Пад кулямі будавалі сабе чыгуначку. Так, у нас будуецца будынак з нашай амуніцыяй, якая і будзе ў нас асноўным месцам. Адкуль гэтыя батальёны едуць? Батальёны, калі ласка, скажыце мне, што вы... Гэта я пакуль... З-за таго, што я змагаюся зараз у асноўным з Бухарэстам, Бухарой, вы бачыце, яны... Я аслабляю толькі адзін з бакоў і не аслабляю Кабул. Вот так вось мы катаемся туды-сюды, і пакрыху я перамагаю толькі Бухару. Калі я іх перамагу, я атрымаю гэтую тэрыторыю, і ў нас адчыніцца гэты фронт нармальным ужо. Паўнавартасна. Ну што, амаль скончылася будаўніцтва. Запыт на амуніцыю проста бешаны. І мы даведаліся, што такое рэалізм. Вельмі своечасова. Вось яна нашая выбухоўка. Нам зараз на гэта патрэбна то, што ў нас таксама няма. Я маю рацыю, не? Так, выбухоўкі ў нас няма. Ці магу яе набываць дзесьці, калі ласка? Вельмі не танна. Давайте пакуль будзем набываць. Калі разім з грошамі. Зараз мы з гэтага крызіса будзем яшчэ выбірацца некаторы час. Вось. Пачалі рабіць амуніцыю, зараз яна будзе пастаўляцца на фронт, і гэта зробіць маю армію больш эфектыўнай. Раптоўна, вельмі хуценька.
Чакайце, дзе мой фронт? А вось он. Лінза знікла. Ну што ты, калі вы ўжо зададзіцеся? Бухара, калі ласка, вы можаце спыніцца ўжо? Усё ніяк. Так, мне прапануюць. Так. Яны прапануюць аддаць мне гэтую тэрыторыю. Ага, мы можам проста пагадненне дамову зрабіць, але мы не атрымаем тое, што мы жадаем. А нам патрэбна тое, што мы жадаем, таму што гэта нам дапаможа ў вайне далей. Так, маніфест у падтрымку хоумстэдінга. Гэта тое, што мне патрэбна. Індустрыяльныя бар'еры. Фактары гэтыя фактары, як яна? Фабрыкі. Фабрыкі ў Табрызе гавораць, што дакладаюць, што яны размяшчаюць людзей з Азербайджана, ну азербайджанцаў карацей, на ролі з вельмі дрэннымі умовамі. Так, гэта дрэнна, не згодна. Давайте пачакайце-ка. Так. Расійскія рэакцыі будуць, калі я абараню іх, і будзе падтрымка яшчэ больш бягучага стану сітуацыі. Ну, мы гэта неяк вытрымаем. Мне трэба, каб вайна хуценька скончылася, бо у нас пакрыху па рэсурсам праблемы пачынаюцца. Амуніцыі ў нас робіцца ўсё больш і больш, гэта добра, але недастаткова, я так разумею, для фронта. У нас свінец нават скончыўся. Абзда. Я магу пазбавіцца, можа, нейкага... Ну, гэта не той, каб выравіць сітуацыю. Калі вы ўжо там пагадзіцеся са мною? Бухара, я разлічваў з вамі разабрацца хутчэй. Прапанаваць дамову. О, блин. Я націснуў, ай, кабзда, я... Давайте просто откатываемся до той ситуации, якая была дагэтуль. Усё, мы подписали дамаўленне з усімі і выходзім з вайны. Бо мы зараз не можам прасунуць гэта далей. Армія расфарміраваны? Адмена, так. Нам бы з Бухарой спачатку, нам за гэта, из-за таго, што тут адбываецца дзіўная херня, ну, па тыпу, я не магу прасунуць сваю армію далей да Кабула, мне трэба вось гэтая тэрыторыя, каб мы вярталі яе назад. Я магу перамагчы Бухару асабіста, але не магу выправіць бягучую сітуацыю. І яшчэ, з-за таго, што мы тут наваяваліся, у нас зараз не хапае грошай на тое, каб выплачваць свой жа крэдыт. Мы там уляталі па 80 тысяч у тыдзень. Занадта шмат. Так, давайте зараз адмяняем розныя маршруты, з якіх мы спрабуем зарабіць. Гэта ўсё нам не прыносіць плюсаў ніякіх. Я здымаю гэта ўсё маршруты, таму што заробак ніякі з іх. Цукар у нас стаў дарагі на нашым рынку, але я не супраць. У нас нават прыватны сектар ужо ў мінус пайшоў, настолькі нечакана. Масавая міграцыя курдаў на нашу тэрыторыю з атаманскай імперыі. Я не супраць. Так, нам трэба зарабіць адкуль-небудзь грошы. Для гэтага мы пазбавімся падатка на блин. Нам трэба выбіць адкуль-небудзь заробак яшчэ. Давайте на мэблю падаткі падавысім. Ну, будзе яшчэ дадатковы падатак на мэблю. Гэта не ідэальна, але дазволіць мне трошкі з майго мінуса выйсці. Занадта ў мінус уляцелі. У пачатку вайны гэта адчувалася не так моцна, але за мае яшчэ рэформы па арміі падчас вайны мне трэба было пакінуць сваю армію, выкарыстоўваць тыя ж боепрыпасы, якія, ну там, тыя ж рэсурсы, якія яны выкарыстоўвалі падчас. Так.
у нас ёсць у нашай сістэме зараз, нагадаю, мы зараз пабудавалі дастаткова ўсяго, каб запусціць наш першы цыкл па здабычы гэтай самай сталі, і у нас ёсць запыт на рухавікі. Яно можа падняцца самастойна, але можа мае сэнс субсідыраваць нейкі з будынкаў. Я зараз не ўпэўнены. Хутчэй за ўсё, кошт на рухавікі ужо ёсць запыт і патрэба ў іх. У нас ёсць некалькі чыгунак, якім патрэбна гэта. Я толькі не ўпэўнены, яны не будуюць хутчэй за ўсё. Чаму? Таму што ў іх не хапае людзей? Угу. Зразумеў. Наняць яшчэ людзей у маторнай індустрыі будзе непрофітна нам. Тады мы, можа, падтрымаем проста гэтыя... Давайте субсідыруем рухавікі зараз. Альбо субсідыруем чыгунку. Чыгункі зараз праігрываюць у нас толькі, так? Так, праігрываюць. Давайте субсідыруем... чыгунку ўжо і так на субсідыях. Што б нам такога зарабіць? Як бы так запусціць гэты цыкл, каб яны зразумелі, што гэта чмурэнна. Рабіць рухавікі гэта цудоўна. Мы зараз субсідыі адправім на фабрыку рухавікоў. Гэта такім чынам мы дазволім людзям, дазволім ім нанімаць яшчэ больш людзей. Па тыпу мы наймём для іх людзей, за нашы грошы яны будуць наймацца. Гэта падымець запыт на сталь. І тыя, хто будуць рабіць сталь, у іх з'явіцца матывацыя, каб рабіць яе, таму што за сталь будуць плаціць на фабрыкі рухавікоў. І такім чынам мы пакрыху гэта запусцім сэрца гэтай машыне. У ідэале, каб і гэта падтрымалі яшчэ наш прыватны сектар. Каб яны зразумелі, што гэта выгадна. На гэта можна зарабіць грошай. Зараз рухавікі на нашым рынку вельмі танныя. Недахоп зараз мы адной фабрыкай кампенсіравалі. Зараз запускаецца сталеліцейная, і мы можам зараз зацыкліць памятаеце, што мы зараз яшчэ маем нашы... Зараз альбо ўсё зламаецца. Зараз я спыніў нават. Там яшчэ гэтыя нейкія падзеі, давайте падзеі паглядзім. Віно, няхай прэстыж мы з гэтага заробім. Прываблівае каго? Чалавека з традыцыяналізмам. Ідзі-ка ты нахрен. Так. Зараз альбо ўсё зламаецца, альбо мы атрымаем сабе... можна яшчэ больш вугля атрымліваць. Давайте на гэта перайдзем. У нас жа ёсць яшчэ угнаенне новае. Давайте і на угнаенне перайдзем. Зараз у нас альбо сістэма наша эканамічная проста ўпадзе. Нахрен. Паўнавартасна так, з канцамі. Альбо мы пачнем, мы накіруемся туды, куды нам і патрэбна. Што я планую зараз? Для вырабу гэта што? Спатрэбіцца больш жалеза. Я згодны, каб выкарыстоўваўся больш жалеза. Я збіраюсь зараз нашы інструменты перавесці на сталь. Калі нашы інструменты стануць стальнымі, выраб і колькасць іх падвысіцца вельмі моцна і падвысіцца неабходнасць сталі. Але з-за недахопу інструментаў можа быць такая рэч, што не будзе хапаць рэсурсаў, каб рабіць гэтыя інструменты. Калі дагэтуль цыкл быў такі, мы робім дрэва і жалеза, выкарыстоўваючы інструменты, і мы з іх робім яшчэ і інструменты, і яшчэ дадаткова яны застаюцца на іншыя індустрыі. Зараз мы ў гэтую чаргу дадаем яшчэ сталь. Сталь робіцца з вугля і жалеза, якое патрабуе інструменты, абодва іх патрабуюць інструменты. І мы яшчэ будзем адпраўляць гэтую сталь на выраб гэтых жа інструментаў, таксама з дрэвам, якое таксама патрэбна для інструментаў. Усё гэта разам будзе аб'яднана. Пераключаем. Паглядзім. Зараз вялікі запыт на сталь з'явіўся. У нас недахоп сталі ў краіне. І мне падаецца, усё нармальна. Адзінае, што я магу зараз з запыта на рухавікі зняць субсідыі з рухавікоў і сачым.
Рухавікі занадта танныя на нашай тэрыторыі. Сталь занадта дарагая. Ну, яна вельмі вырасла зараз у цане. Нам патрэбна да халеры сталі у краіне нашай. Зачым оп, людзей становіцца менш на рынку на гэтым самым на фабрыкі рухавікоў стала менш людзей. Інфраструктуру бы яшчэ сюды дадаць. Яны ўжо будуць яна ўжо будуецца тут. У Хераце яна будуецца, а чаму не тут? Блін, на жаль, я не магу выстаўляць прыярытэты самастойна. У Хераце будуецца яшчэ адзін узровень чыгункі, альбо першы ўзровень чыгункі. Так, ёсць. Запад на рухавікі расце. Гэта добра, але вось сталі робяць усё больш. З-за таго, што сталі пачынаюць індустрыя сталеліцейнай пашыраецца, патрэбна яшчэ больш вугля для гэтага. А вугаль у нас, ну, такім сабе стане. Пакуль што дарагаваты. Што з інструментамі? З інструментамі праблемы няма. Не хапае сталі для інструментаў. Трошкі запад высакаваты. Як бы нам гэта абысці так асцярожна. Пакуль пакіну на самацёк, субсіды нікуды ўкідваць не буду. Рызыкаваць будаваць што-небудзь самастойна таксама не буду. Насамрэч адносіны можна ўжо не пагаршаць з імі. Чакаем іх яшчэ раз. Калі можна будзе ў наступны раз напасці на іх яшчэ праз 4 гады. Чакаем. Так. Прыйдзецца пачакаць яшчэ са сталью. Вось, вырабы сталі падвысіліся да максімума. Цудоўна. Ці хапае сталі для інструментаў? Хапіла сталі. Нягледзячы на тое, што сталі вельмі дарагая зараз. У нашай краіне ёсць яшчэ некаторы недахоп інструментаў. Прыватны сектар зараз можа свае рашэнні яшчэ прыняць некаторыя. Вось, прыватны сектар, ведаючы, што патрэбы на сталь высокія, яны зараз будуць будаваць наступным яшчэ будынкам яшчэ адну сталеліцейную. Прыватны сектар нас зараз будзе балансаваць усю гэтую сістэму эканамічную. Цудоўна. Мне падаецца, запрацавала. Мы не знішчылі сабе ўсю гэтую нашу сістэму. Атрымалася лепш, чым я разлічваў. Так, галоўнае, каб людзей хапіла ў гэтым месцы. 1,5 мільёна жыве каля Тэгерана ў гэтай лакацыі. Таму працоўных павінна хапіць. Адзінае, ці ёсць у нас універсітэты? Так, у нас ёсць універсітэты. Ну, добра. Стрымер трэніруецца перад тым, як заступіць на пасаду міністра эканомікі. Так, амаль. На жаль, зараз эканоміка бягучая, яна вельмі адрозніваецца той, якая была па тыпу эканоміка ўсё яшчэ застаецца ў той жа самай ідэі зараз, як і была ў віктарыянскую эпоху, таму што індустрыяльная рэвалюцыя гэта вельмі важная рэч. Яе складана, калі шчыра, я думаю, у школах яе дрэнна расказваюць, чаму яна такая важная. Вось перад вамі яна такая важная, таму што шмат якіх бізнесаў і ўвогуле спраў пачало залежыць не толькі саміх ад сябе, ад працы проста чалавека, па тыпу чалавек працуе, каб працу працаваць. А яшчэ стала такой сэнс, што бізнес нейкі можа прыносіць грошы за то, што ён прадстаўляе штосьці іншаму бізнесу, і ўсё адно на адно чапляецца. Вельмі крутая рэч, вельмі шмат чаго змяніла, і адносіны паміж, увогуле, шмат чаго ў сацыяльнай змены адбылося з-за гэтага. Зараз сучасная эканоміка, яна адрозніваецца. Вось. Я яе не да канца разумею, бо ёсць па тыпу моманты, па тыпу ўсё з'яўляецца таварам, усё можна купляць і прадаваць, але адносіны сталі складаней. Ёсць такія па тыпу метаканструкцыі эканамічныя зараз, якія працуюць літаральна на паветры. З гэтым яшчэ складаней, але гэта літаральна па тыпу як крэдытаванне самога сябе, як у дзяржавы. Вось гэта складана сабе ўявіць, але калі ты разумееш, што сістэма можа быць дастаткова вялікай, каб займаць грошы ў самой сябе, то гэта пачынае працаваць як ідэя. Так, сталеліцейная наступная будзе, а прыватны сектар сам справіцца. Добра, прыватны сектар на яго палагаемся. Мы зараз трошкі ідзем у мінус па грошах, трошкі ідзем, але мне падаецца, мы зараз выправімся. Літаральна яшчэ некалькі бізнесаў. Вось, чыгункі яшчэ адчыніліся. І запыт вырас на гэтыя самыя, на рухавікі.
падтрымліваем яно само ўжо запусцілася. Усё, мы далей просто назіраем за механізмам на паветры, на біточках. Біткоін, калі шчыра, таксама цікавая сістэма. Ну, па тыпу, яго, скажем так, вартасць заключаецца на 10 на палову, ну добра, я ў адсотках дакладна не скажу, але скажем так, на палову заключаецца ў тым, наколькі людзі зацікаўлены ў самім біткоіне, а на другую палову на то, колькі ён бяспечны. Але бяспечнасць біткоіна залежыць ад таго, наколькі ён папулярны. То бок яны чаму гэта такая цікавая рэч, ну біткоін увогуле, у тым, што гэта сістэма, у якой цана гэтай сістэмы залежыць ад таго, наколькі людзі зацікаўленыя ў гэтай сістэме, і яна становіцца яшчэ больш надзейная таго, наколькі людзі чым больш яна каштуе, тым больш яна каштуе. Вось яе унікум, скажем так. Яна сама сябе падтрымлівае. Гэта я не думаю, што ён разваліцца зусім. Ён можа вельмі аслабіцца біткоін, але той, каб ён знік, і гэта было бы увогуле нікому не патрэбна, хутчэй не. Адзінае, што можа прывесці да поўнага краху біткоіна, гэта забарона яго ўсімі краінамі. Вось гэта стане, ну, па тыпу, калі ніхто не можа набываць, кожная вялікая краіна, якая забараняе біткоін, яна зніжае яго карыстанне, ну, таму што з'яўляецца менш людзей зацікаўленых у яе. То бок трэба пазбаўляцца, ну, калі нехта жадае пазбавіцца ад біткоіна глобальна, ён павінен пазбаўляцца запыта на біткоін. А самой сістэмай ты ўжо ні халеры не зробіш. Яна будзе існаваць. Альбо ідэя гэтай сістэмы, неважна, як ты яе назавеш, альбо што перайменуеш і ў што перавядзеш, яна застанецца. Ну, вось. А наконт заробка на паветры, насамрэч, сам факт куплі і продажы нейкай рэчы камусьці, гэта ўжо заробленыя грошы. І гэта дазваляе, ну, гэта ты па тыпу прадставіў сервіс камусьці, хто чамусьці па нейкай прычыне яе не купляў тое, што ты яму прадаў. Так што гэта ўжо сервіс сам па сабе. Самы час даставаць шыткі і запісваць. Так. У нас тут лекцыя па эканоміцы, у якой я не эканаміст. Не слухайце мяне. Я той, хто гуляе ў гульні. Так, прыватны сектар пайшоў у нас у разнос. Нам трэба нешта... Яны зараз ідуць у мінус па свайму пулу гэтага самага інвестыцый, што добра. Не ведаю, ці дапамагаць ім у гэтым падзенні ці не, ці яны так справяцца самі самастойна. Кажуць, гульні толькі благому вучаць. Ну так. Всялякае можа знайсці. Мне падаецца, вось Вікторыя 3 дакладна можа аб'ясніць шмат чаго, ну, увогуле адносін. Калі нават да канца не зразумееш усіх кавалкаў, то ўсё роўна гэта дасць некаторае ўяўленне. Мы зараз працягваем зарабляць грошы. У нас мы у крэдыце зараз знаходзімся ў 5,5 мільёнаў. Памятаеце, у нас было 3 мільёны крэдыта, і гэта была праблема. Зараз мы ў 5,5 мільёнах крэдыта, і максімум нашага крэдыта вырас з-за таго, што ў нас вырасла індустрыя ўсёй краіны. Мы ўсё яшчэ павінны плаціць да халеры грошай за свой жа крэдыт, але нам і не важна. Мы працягваем будаваць, наш прыватны сектар зараз займаецца будаўніцтвам. Яны за нас грошы зарабляюць. Мы зараз можам сканцэнтравацца на палітычнай сітуацыі і можа нейкія законы прасунуць. Давайте паглядзім, ці ёсць у нас нейкая магчымасць. Толькі пагаршаць сітуацыю пакуль магчыма. Усё яшчэ. Наш уплыў нашых груповак, індустрыялісты зараз атрымліваюць 13% ва ўсёй краіне. Нам трэба неяк штосьці з гэтым зрабіць. Тут можна згуляць за Беларусь, я толькі не магу за яе згуляць на стрыме. Я ўжо гаварыў, ну, па тыпу, там ёсць сцяг. І ў розных варыяцыях, але сцяг з вялікай літары S. Я разумею, я ведаю, што вы разумееце, пра што гаворка. Я бы, ну, вас пад такое не падстаўляў, добра? Ось. Таму так, там можна, ён у розных варыяцыях, за Беларусь гуляць можна. Ёсць праблемы, таму што Беларусь знаходзіцца у нас, так, это Смаленск, вось, Магілёў, Віцебск, Гродна і Мінск. Вось уся гэтая тэрыторыя, мы можам атрымаць Беларусь. Адзінае, вы будзеце гуляць за тэрыторыю, якая літаральна з'яўляецца, усе выхады яе знаходзяцца да расійскай імперыі. Ну, як бы прасцей там гуляць, можна гуляць як асабістую краіну, вылучыць, вы пачынаеце гуляць за Расею і вызваляеце Беларусь, проста робіце яе незалежнай краінай.
альбо вы робіце сабе залежную краіну, за якую вы пачынаеце гуляць. Такім чынам вы можете пачаць гуляць за Беларусь, і калі што, Беларусь там вельмі ачмурэнна, карацей, там ёсць момант такі, што персанажы усе маюць беларускія імёны. Усе згенераваныя персонажы маюць по тыпу там Яўген Дунін Мартинкевич нейкі по тыпу такая вось херня бывае там там у асноўным імёны аўтараў розных. Я так разумею, што гэта ўвогуле тое ж самае з усімі краінамі, але у персонажаў там беларускія імёны. Так, нам трэба пашыраць, давайте сканцэнтруемся на нашай сацыяльнай частцы. Цэнтральны банк зробім. Вось гэта яшчэ. Уплыў фермераў і землеўладальнікаў, колькасць кампаній альбо каналізацыя. Каналізацыя насамрэч нам нужнее. Зараз сучасная больш. Так. У нас расце эканоміка, цудоўна увогуле. Вы паглядзіце яшчэ, як хутка яны ўсё будуюць. Ім усяго некалькі тыдняў патрэбна, каб зрабіць новы будынак. Мы да такога маштабу, як дзяржава, прыйшлі бы не вельмі хутка. Яны зараз самастойна зусім справяцца. Мне падаецца, я не буду нічога змяняць у іх. Яшчэ аднаго сектара ім не патрэбна. Яны самі ўсё зробяць. Інфраструктуры яны ўжо самастойна пашыраюць. Так. Рухавікі ўсё яшчэ даволі ў такім сабе стане. Іх хапае на маю тэрыторыю, але поўнасцю нават адну фабрыку запоўніць гэтага недастаткова. Чаму? Таму што вось, яны заробак ёсць. Запыт на гэта ўсё ёсць. Вугалем яшчэ патрэбна. Новыя бойлеры. У нас з'яўляюцца бойлеры, якія могуць дапамагаць нам вырабе некаторых рэчаў. Бойлеры для мэблі, для вырабу мэблі спатрэбяцца. Для інструментаў давайце скарыстаемся, таму што больш эфектыўнасць вырасце пазней. Зараз мы пойдзем уніз, мы падвышаем зараз запыт на вугаль. Я жадаю, каб нарэшце нашыя прыватны сектар пачаў выкарыстоўваць, рабіць больш вугальных шахт. Яны нам патрэбны. Яны проста чамусьці імі не карыстаюцца, я не разумею чаму. Так, выкарыстоўваем самыя найлепшыя тэхналогіі. У нас ёсць яшчэ новыя помпы для руднікоў. Вось яны за гэта атрымалі. Руднікі адпраўляюцца новыя помпы. Так, астатнія пакуль кранаць не буду, бо мы можам яшчэ рабіць новыя чыгуначку мы можам выкарыстоўваць амаль ва ўсіх будынках, але мне падаецца, у нас будзе з гэтым больш праблемаў. Так, новая транспартацыя, каб падзнізіла. Давайте вось гэта выкарыстаем. Чыгунка будзе выкарыстоўваць новы метад таксама. Так, добра. Субсідыі пакуль пакінем. На ўсю чыгунку субсідыі пакінем. Мы ідзем і так у плюс па грошам. Мы можам сабе дазволіць субсідыраваць чыгункі, бо нам яны патрэбны для павышэння інфраструктуры. Яшчэ болей спатрэбіцца для адключэння вады ўлетку. Мы і так у цёплым месцы. Нам нармальна, нам улетку адключаць. Вада ж патрэбна. Дакладна. Вада ім усім патрэбна. Так, а што вы думалі, адпачываць будуць? Хоць нешта патрэбна, каб пакутвалі. Так, вы прыватны сектар. Я разумею, што у вас заробак добры, а вы можете, калі ласка, яшчэ пабудаваць мне адзін будынак на цукар, а то ў мяне цукара недастаткова ў маёй краіне. Плантацыя цукру. У мяне што, няма ніякай плантацыі? Так. У мяне ніводнай плантацыі цукру няма. Давайте вось тут пабудуем за нашы грошыкі. Бо недахоп гэтага цукру мяне ўжо здзяўбаў. Выбухоўкі патрэбны. Прыватны сектар, вы недастаткова хутка будуеце. Давайте актыўней. Працуем. Так, плантацыя цукру гатова, хаця бы першага ўзроўня. Як я гаварыў, яны нешта шыі, ён не здагадваецца, што ёсць нейкі бізнес, і яго трэба запоўніць. Не, звычайна трэба самому хоць пачаць яго. Тады яны здагадваюцца, што гэта карысна. Вось зараз, напрыклад, плантацыі цукру зарабляюць проста да халеры.
Мы адправім яго ў прыватызацыю ўсё гэта. Увогуле зноў жа прайдземся хваляй прыватызацыі. Вось гэта на прыватызацыю, вось гэта на прыватызацыю, вось гэта на прыватызацыю. Вось гэта. Галоўнае не адправіць на прыватызацыю тое, што для вайны патрэбна. Вось гэта вы можете таксама забраць. У горадзе гарадскія будынкі. У нас вось гэтыя два ўсе. Рухавікі таксама на прыватызацыю, кліперы туды жа, а пакінем толькі сабе амуніцыю, артылерыю і зброю. Базава, каб яны былі ў нас. Ну, а гэта мы не можам нічога прыватызіраваць. Гэта ўсё і так будуць нашы будынкі. Так, добра. Ідзем у плюс. Цудоўна. Прыватны сектар будуе як дурны. Набывае яшчэ ў нас. Вось зараз мы адправілі будынкі на прыватызацыю, яны зараз свае грошы туды паўкідваюць. Яны атрымліваюць заробкі, вышэй заробкі, а мы атрымліваем з іх больш падаткаў. Усе ў плюсе. Я думаю, нават падзнізіць зараз. Ну калі мы зараз падаткі зменім, то мы зноў пайдзем у мінус. Ну добра. Зараз за прыватызацыяй яшчэ яны, акрамя таго, што яны заробяць, наш прыватны сектар, мы яшчэ з пакупкі кожнага закупу іх будынка мы выплачваем сабе свой крэдыт. Крыху так мы і грошы ім нарэшце ў них пачнуць скончвацца. Цудоўна. А заробак у іх падвысіўся? Мне падаецца, падвысіўся. Яны ў мінус ішлі хутчэй. Зараз за новых будынкаў яны сабе атрымалі яшчэ плюсы. Так, ну мы можам сабе амаль дазволіць яшчэ падзніжэнне падаткаў. Амаль можам дазволіць сабе. Так. Падаткі у нас просто... У нас дурныя просто падаткі. Вы паглядзіце, новая... У нас той рух разваліўся, у нас з'явіўся новы рух на тое, каб галасаванне, зямельнае галасаванне. Яно не ідэальнае, але ў нашых выбарах гэта дагэтуль у нас была паўнавартасная аўтакратыя, у якой ўсё рашэнне прымаецца толькі зверху. Зараз можам прасунуць галасаванне хоць зямлёю. Ну, па тыпу, хто землеўладальнікі ад гэтага атрымліваюць усё яшчэ даволі высокі кантроль, але хаця бы хоць нейкае галасаванне будзе адбывацца. Гэта важна. Таму што ў нас хутка дзяржава пакрыху можа такім чынам аддрайфаваць усё ж такі ў нейкую дэмакратыю. Без гэтага вельмі складана. Верагоднасць таго, што мы прасунем, невысокая, зноў жа, але паспрабуем. Я зараз паспрабую гэты закон дабіць. Паглядзім, што атрымаецца ў нас. Землеўладальнікі вельмі незадаволены ад гэтай змены, але ж мы маем шмат лаялістаў сярод землеўладальнікаў, таму яны плюс-мінус згодныя яшчэ на гэта ўсё, на гэтыя эксперыменты мае. Так, прыбытак наш расце. Даволі хутка, насамрэч. Нават хутчэй, чым я разлічваў. Я не ўпэўнены, чаму. Дзіўна. Шах жадае паўдзельнічаць у дэбатах гэтага галасавання. Ён галасуе за, ён жадае, каб закон быў прыняты. Мы можам падтрымаць яго, атрымаўшы незадаволенасць іншых партый. Ну, давайте, нам прыняцце гэтага закона важней за незадаволенасць любой групоўкі. Так. Прыватны сектар зараз набірае грошай яшчэ на пашырэнне чыгункі. Пашырэнне чыгункі ідзе вельмі хутка, таму што шмат дзе прыватны сектар зараз сутыкнуўся з наступнай праблемай. Яны шмат дзе не могуць рабіць новых будынкаў, бо яны абмежаваны інфраструктурай гэтага рэгіёна. Чым больш выкарыстана, калі выкарыстоўваецца ўся інфраструктура рэгіёна, яны не маюць ніякай магчымасці пашырэння. Але з-за таго, што я пашырыўся ў чыгункі вельмі хутка і даў ім магчымасць пашыраць яшчэ гэтую чыгунку, яны зараз самі будуюць гэтую чыгунку, самі пашыраюць інфраструктуру, самі жа сабе, і будуюць там робяць там новыя будынкі.
Гэта спрашчае маю мэту, то бок ну кіраваць нейкай па тыпу Кітаем без такога ўплыву ну прыватнага сектару, гэта да халеры шмат мікракантролю, на якія не згодны. Так. У мяне ёсць варыянт знізіць свае падаткі і такім чынам падвысіць настроі свайго насельніцтва. У мяне з'явіўся агітатар, які падтрымлівае гэты закон зараз бягучы. Такім чынам верагоднасць яшчэ вырасце. Цудоўна. Давайте знізім падатак. Бо ў мяне ён ужо максімальны. Будзе менш радыкалаў, мы толькі плюс атрымліваем. Нягледзячы на тое, што мы заробак наш менш, ўсё ж такі я жадаю, каб мае людзі, мой прыватны сектар атрымліваў больш заробкаў. Гэта ў маіх інтарэсах. Падаткі трэба зніжаць. Так, выбары. Трэба сістэма галасавання, якая будзе падтрымліваць зямельнае галасаванне вось гэта. Хтосьці будзе павінны будзем гэта займацца і гэта будзе можа паўплываць на мою бюракратыю, альбо гэта просто мы дадзім гэтаму час развіцца. Давайте ўсё ж такі няхай наша бюракратыя гэтым займаецца, у нас хапае бюракратаў зараз. Яны будуць займацца тым, каб будаваць гэтую сістэму галасавання. Нягледзячы на тое, што я зараз знізіў падаткі, рост майго прыбытку ён толькі паскорыўся. Зніжэнне падаткаў гэта добра. Я магу тады калі яно так хутка будзе працягваць развівацца, то я магу у прынцыпе хутка перайсці яшчэ на больш нізкія падаткі. У прынцыпе уплыў індустрыялістаў стаў ужо 17%. Індустрыялісты зараз самая прадвінутая наша групоўка, якая не знаходзіцца ў складзе нашага ўраду. Тэарэтычна мы можам скласці ўрад з нашых землеўладальнікаў і індустрыялістаў, але гэта вельмі знізіць легітымнасць майго ўрада. Будзем чакаць пакуль. Нічога не будзем кранаць, пакінем як ёсць. Калі з'явіцца галасаванне зямельнае, увесь расклад можа вельмі хутка змяніцца. Так. Так, у нас ёсць вельмі складаныя бюракратычныя праблемы, якія не дазваляюць хутка правесці рэформу, амаль спыняючы да нуля. Мы можам падрэзаць вуглы, каб прапусціць, але гэта выклікае нездавольнасць бюракратаў і спатрэбіцца яшчэ больш часу на прыняцце. Альбо мы будзем спрабаваць, будзем проста прарывацца, як працягваць гэты лабірынт нашай легальнай сістэмы, але гэта знізіць верагоднасць таго, што яго прымуць. Мы абіраем шлях, толькі той шлях, дзе мы можам прыняць гэта. Таму мы будзем рызыкаваць зараз тым, што там у нас з'явіцца больш радыкалаў. Мы можам сабе дазволіць трошкі радыкалаў. Так, наш прэстыж. У нас ёсць верагоднасць стаць магутнай сілай, але мне трэба любая краіна, мне патрэбна, каб нейкая вялікая краіна з моцных сіл мела высокую падтрымку мяне. Мне трэба з кімсьці дамовіцца. Давайте абярем сабе саюзнікаў. Брытанская рэспубліка, как у нас, як вы адносіны ўвогуле? Дамініруе. Добра. Францыя не зацікаўлена ва мне ўвогуле. Расія, то яна вядзе канфлікт з Атаманскай імперыяй і Францыяй. Нашым сябрам лепей абраць, мне падаецца, альбо Брытанію, альбо Атаманскую імперыю. Давайте паспрабуем паляпшаць адносіны з Брытанскай імперыяй, няхай яны нас паспрабуюць прыняць. Нацыяналізм. Новая тэхналогія. У нас з гэтага вырас трошкі аўтарытэт унутры краіны дзяржаўнай. Выпадак у шахтах кагосьці заваліла там. Падтрымаем працоўных.
Заробак працягвае расці. У нас, на жаль, вельмі шмат штрафаў па бюракратыі, і мы хутка пойдзем у мінус, з-за чаго пачнем страчваць яшчэ больш. Паглядзім, як атрымаецца. Справы ў прыватнага сектара. Яны амаль страцілі ўсе свае грошы. Ну, літаральна яны ўшлі вось са сваіх там мільёнаў яны прыйшлі да нуля. Пры гэтым гэта невялікая праблема, бо яны літаральна гэта з-за таго, што я пашырыў будаўнічы сектар, яны пачалі свае будынкі проста хутчэй будаваць. І нават рабіць некалькі будынкаў адначасова. Гэта значыць, што прагрэс вельмі хуткі стаў для іх пашырэння для прыватнага сектара. Таму яны зараз будуць проста скакаць на дне, ну то бок яны будуць зарабляць вельмі хутка грошай і так жа хутка іх траціць. Гэта падвысіць іх дынаміку ўвогуле. У нас не хапае генералаў адной з армій. Мы правальваемся ў нашу бюракратычную праблему. Так. Паглядзім, як у нас з законам будзе далей зараз. Закон. 35% на прыняцце. 10% на тое, што мы прасунемся наперад, 15% на дэбаты і 38%, што не прымуць. То бок шансы таго, што прасунецца наперад, насамрэч вышэй, чым тое, што нічога не адбудзецца. Памятаеце, я жадаў Туркменію заняць. Дык вось нашыя суседзі Кхіва, якія належаць Расіі, яны якраз такі Туркменію падамнуць пад сябе хутчэй. На жаль, у нас няма палітычнага апарату, які бы займаўся прыняццем вось гэтых зямель унутр. І шанса ў нас нават і не з'явілася за ўвесь час. Прадвінутая сучасная каналізацыя. Яна дазваляе нам больш рабіць інфраструктуру і ўвогуле падвышае інфраструктуру паўсюль. Гэта нам дазволіць нашаму прыватнаму сектару рабіць трошкі больш. Зараз у нас пашыраецца досвед эгалітарызма. Давайте яго і паспрабуем. Эгалітарызм дадасць нам магчымасць потым на іншыя сістэмы галасавання. Так, у нас Самарканд, Бухара. У нас з'явілася нарэшце магчымасць. Дзе тут? Дыпламатыя. Ёсць у нас... А дзе у нас? А чаму у нас няма нашай... А як аб'явіць некую тэрыторыю, што мы жадаем яе атрымаць? Як аб'явіць некаторую тэрыторыю, што я жадаю яе сабе набыць? Я не разумею. Інтэракцыя. Вось, захапіць яе. Усё. Так. Давайте. Аб'яўляем вайну. Мы зараз можам уляцець у мінус вельмі хутка, але я разлічваю, што у гэты раз у нас усё атрымаецца. Можа атрымаецца. Чаму я не магу мабілізаваць? Што не так з маёй арміяй? Вось з'явілася. Усё. Мабілізацыя магчыма. Мы абіраем усе свае арміі і адпраўляем сюды. Калі спатрэбіцца, мы возьмем яшчэ падаткі падвысім. Пакуль неабходнасці няма. Калі мы атрымаем сабе гэтую тэрыторыю, то у нас не будзе праблемаў абараніць яе далей, бо яна такая ўжо праблемная. Разрываны кавалак зямлі. Мы маглі бы проста вызваліць, можа, іх. Таксама было бы прасцей, але ўж як ёсць. Давайте на фронт адпраўляйце. Калі ласка, на адзін фронт. Не раздзяляйце. Не раздзяляйце іх, калі ласка. Халера. Зараз, можа, за гэты танец пачнецца зноў. Абсурдны. Так, у нас робяць больш. Так. Нашу амуніцыю робяць. Мы можам пабудаваць тэарэтычна яшчэ адну фабрыку амуніцыі. У нас не да канца хапае амуніцыя, як я бачу.
І я не бачу, каб у нас адкуль-небудзь ішла. Так, нам патрэбна набываць выбухоўку нашу. У нас есть такі шлях, дзе мы набываем? Так, ёсць, мы зарабляем, это нормально так яшчэ. Нам бы сваю пачаць рабіць, насамрэч, а не набываць дзесьці. Так, што у нас по закону? Ідзе момант прыняцця закона. Пакуль мы за гэтым не сачылі, мы змаглі прасунуць гэта даволі далёка. Так. Некаторыя персы абвінавачваюць у сваім дрэнным жыцці у тэрыторыі Персін-Хормус. Я не ведаю, што вы дзе? Дзе вы ўвогуле? Дзе ты знаходзішся? Вось гэтая тэрыторыя. У тым, што за бедуінаў вінаваты. Бедуіны вінаваты ў тым, як яны жывуць. Давайте не будзем сварыцца. Мы тут усе мультыкультуральная краіна. Мультыкультурная. Выбухоўкі не хапае на маім рынку. Магу я яшчэ набыць, калі ласка? Вось ёсць. І можа на амуніцыю. Набываем яшчэ і амуніцыю з іншых рынкаў. Не ідэальна, але штосьці. Нам яна патрэбна для нашай арміі ўсё ж такі. Все яшчэ прызываюцца батальёны, то бок не ўсе батальёны будуць на самым пачатку вайны нам даступны. Яны будуць дабірацца ў працэсе. Яны патрабуюць ад нас рэпарацый. Ну, нам без розніцы, нам зараз галоўнае захапіць тэрыторыю. Так. А чаму фронт развіўся на Кандагар? Кандагар таксама вырашыў паўдзельнічаць у гэтай вайне. Цудоўна як, а? Як так адбылося? Давайте паглядзім, што ў нас па раскладу сіл. Нас ўсё роўна больш выглядае, ну, на нашым баку. Толькі зараз фронт 8. Кандагар таксама поўнасцю увесь. Ваенных сіл у нас значна больш. Зноў срацца эканоміка будзе. Так, будзем выбірацца тут невядома колькі. Затое у нас будзе вось гэты кавалачак зямлі, які будзе аб'ядноўваць нашу яшчэ вось гэтую частку, якую мы ніяк не можам. Гэта ўвогуле адна тэрыторыя, проста яна была з самага пачатку падзелена вось паміж двума краінамі. Там 3 нават яна была падзелена. У нас зараз ёсць шанец аб'яднаць яе ў адну. Чаго за іх гісторыю невядома, калі было ўжо апошні раз. Я не ведаю. Я проста невядома, гэта мне у сэнсе невядома. Наша армія значна мацней за іх. Мы больш і ў колькасці, і ў якасці значна. Таму у іх няма ніякіх шансаў. Мы зараз праціскаем фронт вельмі хуценька. Я не ведаю, чаго Кандагар тут вырашыў паўдзельнічаць, але калі шчыра, гэта мне спрашчае маю задачу. Вось гэтая танца ідыёцкага проста не будзе. Ну, па тыпу, зараз будзе бойка праз Кандагар, я возьму гэты кандагарскі фронт поўнасцю і змагу прасоўвацца далей на Букхару, калі яны не здадуцца раней. Давайте падвысім падаткі. І можа увядзем яшчэ нейкі падатак на транспарт. Самы дарагі падатак, які мы можам сабе дазволіць, чтобы хоць неяк, каб хоць неяк уратаваць эканоміку. На гарбату мы і так нармальны заробак атрымліваем. Ну, ўсё, у прынцыпе. У мяне больш нічога няма. Я спадзяюся, што проста вайна скончыцца хутчэй, чым у нас прасядзе эканоміка. Яна-то і так прасаджвалася. Проста што мяне раздражняе гэты кавалак зямлі, і лепей ужо разабрацца, пакуль яго не забраў хто-небудзь яшчэ, напрыклад, Расея, не ведаю. З кім мне змагацца будзе, ну, увогуле незручна. Што цікава, нават калі мы выйдзем у дэфолт, мне падаецца, мы можам выкрапкацца з дэфолтам. Я настолькі думаю, у нас моцная эканоміка, што мы нават гэта можам сабе дазволіць. Так, фронт перасунуўся далей. У нас адчынілася яшчэ 2 фронты. Давайте адправім адну з армій, вось гэтую, напрыклад, даволі вялікую. Перасунем на вось гэты фронт. У
У нас ёсць зараз 3 яшчэ дадатковых франты, якія мы можам дазволіць сабе падтрымаць. Я вазьму яшчэ адну сваю армію і адпраўлю яшчэ і вось сюды. Мы зараз на 3 франты будзем змагацца гэтымі арміямі. І я думаю, яшчэ і эфектыўна будзем змагацца. Зараз будзе перамога па ўсіх франтах. Зараз тут пераязджае назад. Дзякуй чыгунцы, перасоўванне арміі таксама вельмі хуткае. Адзін фронт моцная перавага, другі фронт таксама моцная перавага і трэці фронт таксама моцная перавага. Нягледзячы на тое, што колькасць прыкладна аднолькавая. Яны зараз разбітыя батальёны рассоўнуліся ад ворага у розныя бакі на розныя франты. Мы зараз праціснем усе 3 адначасова. А можна, калі ласка, вось, каб лепей бачна было. Фронт адзін ідзе па тэрыторыі Кандагара, прасоўваецца Кандагар. Вось гэта тэрыторыя, мы разарвалі іх, і тут у іх невялічкая армія засталася яшчэ. І Букхара, гэта свой асабісты фронт, які таксама прасоўваецца вельмі актыўна. Нават разваліўся на 2 франты, я так бачу. Нічога, мы пакінем на гэтым што-небудзь вырашым з гэтым. Мы зараз дзе-небудзь тут скончым і накіруем яшчэ сваю адну з арміі і накіруем туды. Эканоміка ўлятае пакуль уніз, вельмі моцная хутка. Ёсць, тут разабраліся, і яны зараз адправяцца на бліжэйшы фронт, то бок сюды. Капітуляцыя. Кандагар здаўся у нашай бойцы. Зараз усе яны адпраўляюцца на новыя франты. Добра. Тут ёсць 2 франты зараз з гэтым самым Букхарой. Абодва прасоўваюцца вельмі ўдала. Адзін франтоў проста ўтрымліваецца. 2 батальёны ўтрымліваюць 13 батальёнаў, але гэтыя 13 батальёнаў амаль без людзей. Усё, капітуляцыя. Ёсць, нарэшце. Паглядзіце на гэтую прыгажосць. Нарэшце аб'яднаная тэрыторыя. І мы зараз, пакуль ёсць такая магчымасць, зараз рэзка мы вылецелі па нашых. Трэба нейкія маршруты адразу рынкавыя зачыніць, каб атрымаць сабе назад сваю бюракратыю. У нас ёсць некаторыя кавалкі краіны, якія не маюць нармальнага дзяржаўнага кіравання, то бок там няма некай, па тыпу па тыпу ўрада нашага, уплыву нашага ўрада няма. Давайте выкарыстаем вось тут, на гэты першы, гэта Херат, з якім мы не ведаем. Мы зараз уключым яго ў нашу сістэму. І тут яшчэ гэты кавалак поўнасцю ён можа перайсці пад наш кантроль. Гэта спрасціць нам кіраванне іх. Мы ўляцелі трошкі ў мінус па бюракратыі. Для адной лакацыі гэта будзе 10 гадоў іх уключ. Абедзве тэрыторыі 10 гадоў. Добра, тады нам гэта з таго, што гэта доўга, мы возьмем, пабудуем яшчэ свой будынак. Нам спатрэбіцца нашая бюракратыя назад. Нават 2 будынкі. Маршрут адзін для нашай выбухоўкі падскончыўся, гармат больш не будзе. І вы паглядзіце на гэта. Галасаванне зямельнае з'явілася, але зараз нам прыйдзецца трошкі прыбіраць свае падаткі. Так, падаткі самыя танныя, якіх мы можам 200 прыбраць, вось гэта, мне падаецца, на транспарт падатак. Прыбярэм. Добра. Зараз пачынаюць абасноўвацца новыя партыі, і будзе першае галасаванне. Зараз. З'явіўся рух адразу інтэлігенцыі на поўнае раздзяленне дзяржавы і клергіі, які мае неблагі шанс на тое, каб прайсці. Бачыце, наколькі змянілася? Галасаванне толькі пачалося за зямлю. Інтэлігенцыя таксама валодае зямлёй, калі шчыра, там ёсць сярод іх. Так, саюз працоўных, саюз гэта супольства прагрэса. Гэта індустрыялісты, давайте паглядзім увогуле. У нас ўсяго 2 партыі. Ліберальная і кансерватыўная. Не вельмі шмат выбару. Кансерватыўная гэта клерыкі, землеўладальнікі і мелкая буржуазія. На баку ліберальнай партыі гэта індустрыялісты, інтэлігенцыя і ўзброеныя сілы. Давайте падтрымаем нашу ліберальную партыю.
Ну, я называю її ліберальнай партыяй, але яна саюз прагрэса, скажем так, яны сябе называюць. Сэнс прыкладна адзін і той жа. Так, мне спатрэбіцца яшчэ адна мне бы адну фабрыку пабудаваць, якую я не ўпэўнены, што я жадаю зараз будаваць, таму што па грошах улечу. Пад нам яна занадта патрэбна. Давайте зробім яе. Чакаем выбараў. Глядзім, хто ў нас перамагае. Хто у вас увогуле перамагае? Па галасаванню. 50/50. 57% атрымае сацыялістычная партыя. Moderate умераная сацыялістычная партыя. Гэта літаральна кансерватары. І саюз прагрэса. Гэта ліберальная партыя. Так. Патрабаванні ад Кабула нейкія з'явіліся. Давайте яшчэ. Мелкую буржуазію бянтэжыць, што мы шмат дапамагаем індустрыялістам. Давайте падтрымаем няхай мелкую буржуазію яшчэ. Індустрыялісты намі так дастаткова задаволены. Паспрабуем закон на падзяленне яшчэ царквы ад нашага... Не, давайте пакуль не будзем рызыкаваць, няхай выбары прайдуць, потым будзем прыняць рашэнне. Мы не згодны на патрабаванне, што яны жадаюць, каб мы аддалі ім вось гэтую тэрыторыю, за якую мы столькі ваявалі, а ідзіце-ка вы нахрен. Яны жадаюць захапіць адразу і Туркестан, і Херат, і рэпарацыі, каб мы выплачвалі. А яны не ачмурэлі? А давайте тады замест гэтага скажам ім, каб яны нам аддалі ўсё. Кабулістан, калі ласка, Кету і яшчэ вось гэты кавалак свой. Вяртайце-ка, ну, вось, задзяўблі. Нам прыйдзецца ваяваць уже не па нашаму жаданню, наша эканоміка зноў уляціць куды-небудзь невядома куды. Нам прыйдзецца мобілізаваць шмат арміі зноў жа. У ідэале ўсе тры, каб мы хутчэй праламілі фронт. Што ж такое? Што ў нас такія неспакойныя суседзі? Паляцела наша эканоміка зараз уніз. Падаткі я хацеў зніжаць, ага. Знізіць он падаткі. Прыйдзецца зноў набываць выбухоўку з-за мяжы, бо зноў жа не хапае яе. Дзе? Куды яна падзелася? Магчыма, я набываю так ужо максимум, які магчыма. Блин. Вось для гэтага мне фабрыка выбухоўкі патрэбна, каб я сваю рабіў. Яна мне яшчэ потом спатрэбіцца для гэтага, для сваёй жа фабрыкі гэтых, для руднікоў, каб яны выкарыстоўвалі для гэтага. Гэтыя ўсходнія суседзі. Так, яны, вядома, прайграюць нам гэтую вайну. Нам гэта тэрыторыя так-то не патрэбна. Мы гэта хутчэй, каб яны аддзяўбліся ад нас нарэшце. Так, невялікі скандал з'явіўся навокал супольнасці прагрэса. Яны напісалі з Рыму Рыму у сваім... Так, нейкі артыкул, які напісаў лідар з адной фракцыі, напісаў нешта дрэннае, непапулярнае. Давайте гэта праблема, папулярнасць яго моцна знізіць. Людзі яго любяць. Давайте моментум, гэтай выбары яны, можа, менш галасоў атрымаюць, канкрэтна на гэтых выбарах. Астатняе ўжо такое. Так... добра. Фабрыка будзе... Робім фабрыку, выбара няма. Усё яшчэ рухавікоў не хапае. Прыватны сектар, пакуль не гэтым займаецца, ён іншае робіць. Добра. У іх армія амаль у 2 разы менш, чым у нас, і яна менш прадвінутая, як наша. У некаторых партый ёсць праблемы сабраць грошы на кампанію сваю. У каго дакладна? У тых, каго мы ў прынцыпе падтрымліваем. Давайте дадзім ім грошай, і ўсё, я на гэтым скончу.
Это ім трошки папулярнасці дадасць. Фронт развіўся поўнасцю. Яны сяброў ніякіх не пацянулі ў гэтую бойку, таму нармальна. Мы, ў прынцыпе, проста з імі змагаемся і ўсё. Да нас яшчэ далучыцца зараз мой васал, плюс яны мае яшчэ батальёны працягваюць папаўняцца. Выбары прайшлі, ну 57 галасоў за сацыялістычную партыю, гэта кансерватары, карацей. Кансерватары атрымалі 57% галасоў. Як яна? Забыўся, як яны па-іншаму. Свабодная партыя, карацей, яна атрымала 47% галасоў. Зараз нам трэба рэфармаваць дзяржаву. У нас сцяг змяніўся зараз на іншы, потому што кіраўніцтва дзяржавы змянілася. На жаль, у нас няма магчымасці зараз рэфармаваць нешта, ну, уплыва у партыі, вольнай партыі уплыў не такі вялікі, таму нам прыйдзецца зараз абраць альбо пакінуць як ёсць, альбо далучыць яшчэ мелкую буржуазію. Я далучу мелкую буржуазію, бо гэта хутчэй за ўсё чыніць нам магчымасці для новых рэформ. Так, адчыніўся эгалітарызм. Працягваем. Давайте права чалавека. Мы просто туды ламанемся. Яно не тое, каб нам зараз патрэбна, але зараз сацыяльныя тэхналогіі нам могуць быць вельмі карыснымі, таму што нам трэба рэфармаваць дзяржаву зараз будзе. Неэфектыўная агрыкультура. Індустрыялісты падкрэсліваюць, яны нездаволены тым, што існуюць па тыпу вясковыя фермы яны пад кіраўніцтвам землеўладальнікаў, вось гэтыя па тыпу крапасныя крысціяне. Таму яны прапануюць, ну, яны павінны працаваць на фермах, якія прафесійныя і займаюцца тым, што зарабляюць грошы. Мы іх скажам, што гэта неэфектыўнае фермерства і правільна, няхай людзі займаюцца чымсьці больш карысным. Гэта выклікае незадаволенасць гэтых самых землеўладальнікаў і ўвогуле арыстакратаў. Але гэта праўда. Міграцыя людзей з вёскі ў горад і ўвогуле на нейкія іншыя пазіцыі, яна падвысіцца. Мы з гэтага толькі выйграем. Две бойкі адразу ідзе, в абодвух бойках мы перамагаем проста ўшчэнт. Прасоўваецца ў нас наш уплыў па гэты фронт ідзе далей. Яго страты на фронте велічэзныя. У любой бойцы мы маем перавагу проста як мінімум па колькасці. Нітрагліцерын вынайшлі. Цудоўна. Будзе куды выкарыстоўваць выбухоўку. Наша армія ўжо размеркавалася, нават адна з армій пераехала сюды. Канвенцыя жыхароў Тегерана, якая падтрымлівае аддзяленне царквы ад дзяржавы. Давайте падтрымаем гэта. У нас верагоднасць вырасла дастаткова, мы можам паспрабаваць гэта, але пасля гэтай вайны. Выбух бойлера. Павінны індустрыялісты, калі ласка, сачыце за тым, каб бойлеры не выбухалі. Я ж пабудаваў. Фабрыка выбухоўкі ў мяне яшчэ рыхтуецца, на жаль. Мы зараз для прыватызацыі, як толькі скончым гэтай фабрыкай, мы, ў прынцыпе, для прыватызацыі яшчэ адчынім што-небудзь. Капітуляцыя. Кабул капітуліраваў. Цудоўна. Гэтая тэрыторыя зараз належыць нам ужо. Персія расце. Я разлічваў, што мы нешта будзем тут у Туркменію ісці, але атрымліваецца вось за кошт гэтых маленькіх краін. Неяк пашырэнне ідзе. Добра. Армія вярталася дадому. У нас ёсць шляхі закупак, якія не падтрымліваюцца болей. Мы можам яшчэ, у прынцыпе, нам не патрэбна ні гэта, нічога з гэтага. Мы яшчэ можам пачаць прадаваць цукар. Даволі дорага. У нас адчыніўся шлях да сікскага рынку, дзе мы можам гандляваць таксама з імі.
Вось, гэта добра. Ну добра, мы перамаглі ў вайне, а у нас зараз дрэнная сітуацыя па падатках. Ну, вось. Няма нават магчымасці з гэтага выбрацца зараз. Магчыма, праз прыватызацыю гэта верагодна, але ці атрымаецца ў нас выпаўсці з гэтай крэдытнай ямы, якая горш, чым усе папярэднія, зараз уже 7,5 мільёнаў наша сітуацыя. Гэта пытанне яшчэ адкрытае. Разбярэмся з гэтым у наступны раз, калі будзем гуляць у Вікторыю 3. А зараз я вас пакіну, паглядзім, хто ў нас чым займаецца. Мы і так ужо 3,5 гадзіны ў гэтым. Я разлічваў 10 палову гадзіны таму скончыць, але на 100 вайнам то што-небудзь яшчэ нейкая херня. Так, хто у нас чым займаецца? Ватафака БЛР гуляе у Baldur's Gate 3. Нэнрэвен зараз займаецца малюнкам. Анімацыю робіць у нас мышапавукоў. Вульгарас гуляе у GTA San Andreas House Mod, а Шагрэль гуляе у Midnight Ghost Hunt. Midnight Ghost Hunt, я нават не ведаю, што гэта такое. Давайте хутенька зазірну. Мне гэта нічога не гаворыць. Я зараз гляджу, ён сядзіць дзесьці пад паталком і назірае за чым? Што адбываецца? Незразумела. Давайте я вас сёння перадам да Вульгараса. Паспрабуем разнесці. Ён зараз гуляе з хаус модам, а гэта азначае, што вы можете галасаваць за любой мадыфікацыю или розны хаос адбываецца, карацей, на стриме. Вы можете за яго галасаваць у чаце, і гэта будзе дапамагаць альбо перашкаджаць яго праходжанню GTA San Andreas. Я вас перадам яму. Жадаю вам добрага вечара. А наша Вікторыя можа выцягнецца трошки пазней. Нам трэба змагацца з нашым крэдытам. Зараз самы наш галоўны вораг. Добрага вечара.